мы будем слухаць, нічога не разумець, але можна рукамі паказваць. Канешне. Нічога там няма, там лампачкі і вада. Што такое гравітацыйная хваля? Мы не адчуваем, калі праз нас ідзе гравітацыйная хваля, бо мы таксама змяняемся з ёй. Ты напэўна усведамляла, што тэлескопы могуць быць розныя, інтэрферометр таксама тэлескопам можна назваць. Тэлескоп Эйнштейну будзе самым дакладным прыбором у свеце. Вот я бы Муслігорску прапанаваў. Там ўжо ўсё выкапана. Я бачу, змяняе дзень, вакол мяне гукі на кол. Всем вітанкі, вы слухаеце выдатны голас Ганны Марозавай. І гэта, ну, вы здагадаліся, гэта наступная частка падкасту «Цёмны лёс», якім я размаўляю з людзьмі пра тое, чым яны займаюцца, з беларусамі. І Ганна Марозава, гэта той чалавек, якая займаецца тэхналагічна, як сказаць правільна, ёмкімі рэчамі. Насамрэч, я думаў, што мы будзем размаўляць выключна пра навуку, і сёгодні мы будзем размаўляць выключна пра навуку. Чаму пра навуку? Таму што Ганна, ну так, немнога не мала працавала над тэлескопам, такім называецца ён, тэлескоп Эйнштейна, інтэрферометр для дэтэктавання гравітацыйна якіхсьці хваль. Так, гравітацыйных хваляў. Гравітацыйных хваляў. Так. Нас слухаюць звычайныя людзі, яны пакуль што не ўцямілі, напэўна, што такое гравітацыйныя хвалі, калі што гравітацыйныя хвалі, гэта такія штукі, якія, ну, вось, самыя крутыя навукоўцы працуюць над менавіта гравітацыйнымі хвалямі, і Ганна непасрэдна гэтым займалася. Таму я буду цябе сёння пра гэта дапытвацца. Добра. Але наперад гэтым давай паразмаўляем пра тое, як ты ўвогуле прыйшла да навукі. Тут трэба сказаць, што мы з табой знаёмы даўно. Напэўна, не з ліцэю, але з блатхаты. Так. Памятаеш блатхату? Памятаю. І гэта было больш за 10 год таму. Больш за... Нават 15 ўжо, напэўна. Нешта не такое. Ну, некалі так. 12. Карацей, мы навучаліся ў БДУ. Я на фізфаке, Ганна на радыёфізіцы. У нас было шмат супольных сяброў, адтуль мы знаёмы. І давай, напэўна, недзе адтуль і пачнем. Крышачку распавядзі, нават раней. Як ты прыйшла да навукі? Чаму ты ўвогуле, дзе ты нарадзілася і хто табе прывіў гэта меркаванне, што трэба ісці на радыёфізіку? Я сама з Барысава. Угу. І са школьных гадоў любіла астраномію. Перадаю прывітанне сваёй настаўніцы астраноміі Надзеі Александраўне. Я займалася з ёй падрыхтоўкай да алімпіядаў, канферэнцый па астраноміі і ўдзельнічала ў іх на рэспубліканскім узроўні. Але адукацыі па астраноміі ў нас няма у Беларусі. Ты маеш на увазі асабістай, так? Ну, так. Пайсці стаць астраномам? Так, няма. Наколькі ведаю зараз, у фізфаке можна скончыць аспірантуру па спецыяльнасці астрафізікі, але гэта не асобная вышэйшая адукацыя. Вось. А мне вельмі хацелася быць датычнай космасу. Вось, я не паехала у нейкую іншую краіну атрымліваць адукацыю астрафізіка, бо мяне мама не пусціла, мне было 17 гадоў. Гэта можна зразумець. Так. Таму я пайшла на радыёфізіку, бо на радыёфізічным факультэце адкрылі катедру аэракасмічных тэхналогій. Тое, што і хацела. Так, я падумала, што вось ён космас, ён больш тэхнічны, гэта спадарожнікі і тэхналогіі ў космасе, але гэта некуды вось туды. І я пайшла на радыёфізіку прынцыпова з ідэяй таго, што я пайду потым на гэтую катедру. Так яно і здарылася. Я скончыла гэтую катедру фізікі аэракасмічных сістэм. І потым працавала па спецыяльнасці у космічнай промысловасці у Мінску. Так, адразу некалькі пытанняў буду так закідваць адразу. Па-першае, ці не расчаравала цябе адукацыя беларуская? Ці расчаравала, ці не расчаравала? У сэнсе, як ты ставішся да свайго досведу менавіта навучальнага ва ўніверсітэце? Мне здаецца, што ў нас радыёфізіка гэта вельмі круты факультэт.
і зараз, калі ў мяне ёсць досвед працы ў нямецкім універсітэце, і я вела лабы ў нямецкім універсітэце, мне ўсё яшчэ здаецца, што РАФ быў вельмі клёвы і вельмі моцным факультэтам. Два моманты, якія я магу сказаць, што я лічу, што ў 17 гадоў выбіраць сваю прафесію, гэта вельмі рана. У мяне ўсё склалася добра, я працую па спецыяльнасці, я вельмі гэтым задаволеная, але калі табе 18 гадоў, як гэта было ў мяне, я шмат чаго вучыла, каб здаць экзамены і каб добра вучыцца, без разумення таго, як я гэта буду потым выкарыстоўваць у сваёй працы. То бок гэта не вельмі... гэта адукацыя дзеля адукацыі, а не для таго, каб ужо потым не вельмі асэнсаваная. Таму я зараз больш прытрымліваюся твой ідэі, што вось калі што чалавек, што лепей, калі чалавек атрымлівае адукацыю ўжо ў крыху пазней, хай ён скончы гэты універсітэт у 28 гадоў ці там у 30, як гэта часта бывае ў Еўропе ці там у нейкіх іншых странах, краінах, але хай гэта будзе якасная адукацыя, хай чалавек ведае, навошта ён вучыць тое, што ён вучыць. Бо ў мяне часта бывалі сітуацыі, калі мне прыходзілася перавучваць нешта нанава, і я разумела, што мы гэта праходзілі, але тады я гэтага не разумела, там ці не магла звязаць, як я гэта буду выкарыстоўваць у будучыні. А зараз я разумею, якая ў нас была клёвая адукацыя. Ну і ўсё ж такі ты адзін з тых людзей, якія скончыў універсітэт і працуе з тымі ведамі, якія там атрымаў. Так. І гэта вельмі крута. І ты сказаў, што працавала ў аэракасмічнай прамысловасці ў Беларусі. І тут у кагосьці такі знак пытальнічак. Што ў Беларусі была аэракасмічная прамысловасць? Распавядзі падрабязней. Яна ёсць. Угу. Яна ўсё яшчэ ёсць. Я працавала на кампаніі Пелінг. Гэта, пэўна, найбуйнейшая кампанія, якая працуе з космасам і аэракосмасам. Але і не толькі з ім. Гэта кампанія, якая вырабляе оптаэлектроніку. То бок камеры для вельмі спецыфічных умовы выкарыстання. Так? Так. То бок гэта могуць быць нейкія для крыміналістыкі нейкія камеры. Гэта могуць быць камеры вось для спадарожнікаў, як гэта мы рабілі. Гэта можа быць нешта для метралогіі. То бок гэта... Так, камеры для нейкіх умоваў. Але я так разумею, што гэта, ну, вы рабілі камеры не толькі для Беларусі. Ну, не две камеры на два спадарожнікі, там, якія лётаюць. Ну, так. Дыстрыбюцыя там на другія так сама краіны. Такія нішавыя кампаніі, яны звычайна працуюць на экспарт у тым ліку. Так. Чым ты там займалася? Я працавала ў даследчым аддзеле касмічнай вось падраздзялення. То бок была інжынеркай-даследчыцай, і мой асноўны праект гэта была сістэма арыентацыі для спадарожнікаў, сістэма арыентацыі па зорках. То бок гэтыя камеры, яны стаялі на спадарожніку, рабілі фотаздымкі неба зорнага і распазнавалі там зоркі на здымку. І гэтая камбінацыя зорак, яна даволі ўнікальная для ўсяго неба, для ўсёй сферы. І гэта дазваляе нам разумець арыентацыю спадарожніка ў гэтай дадзены момант. І вось гэтай сістэмы гэтых камераў, сістэмы, ну там яшчэ ёсць корпус, які робіць усе вылічэнні, і гэта не бартавыя вылічэнні, а гэта вылічэнні самой сістэмы. То бок на выхадзе у нас толькі арыентацыя. То есть ўсё, што там апрацоўваецца, гэта ўжо не на самом спадарожнікі. Вось мы рабілі гэтыя сістэмы у розных варыяцыях для розных спадарожнікаў. То бок ты праграмавала, атрымліваецца? Я не праграмавала, я была R&D. R&D. То бок я разумела логіку гэтага апарата. Я магла сказаць, нам трэба будзе здымаць вось тут
вось такой там частатой, таму што та-та-та-та-та-там. І ці, напрыклад, мы гэтыя дадзеныя будзем перапрацоўваць вось гэткім чынам і гэткім алгарытмам, таму што та-та-та-та-там. І калі ўжо мы вызначаем алгарытмы і логіку працы сістэмы, мы перадаем гэта ці праграмістам, якія пішуць гэта, ці там, напрыклад, hardware інжынерам, якія пішуць гэта там на нізкім узроўні, і ўсе разам мы збіраем сістэму. Але я буду кіраваць, я буду следзіць за тым, каб сістэма цалкам працавала так, як яна павінна працаваць. Але ж табе кіраўніку даследчыку трэба, ці трэба табе ведаць усе гэтыя нішавыя сферы, тыпу там праграмаванне, хардвэя, радыёэлектроніка, каб ведаць, на што яны магутныя, здольныя, на што яны былі? Не. Бо, па-першае, там было вельмі шмат камунікацыі паміж усімі нашымі спецыялістамі. То бок, калі мы ідзем у нашу лабу тэсціць прыбор, там будзе і буду і я, і тэсціроўшчык, і праграміст, і электроншчык. Канешне, я ведаю асновы праграмавання, гэта было там в універсітэце, але я пішу свае, ну, калі я прыдумляю нейкі алгарытм для прыбора, гэта я пішу гэта на матлабе. А потым перадаю ўжо праграмісту. І калі там і ідэя такая, што мая мадэль у матлабе і ягоны код у залежнасці ад мовы, на якой ён піша, павінны выдаваць адзіны вынік. І калі нешта ўжо не так, мы садзімся, адкрываем два коды і глядзім, дзе там можа быць нейкая памылка. Але цалкам гэта тое, што дэлегуецца на спецыяліста. Ці шмат у гэтай працы ў цябе было матэматыкі і фізікі? Як, ну, тэарэтычна, скажам так. У маім выпадку было шмат матэматыкі, бо я працавала на праекце не адна, са мной быў яшчэ мой кіраўнік, таксама R&D-інжынер, ён быў больш сістэмшчык, і ён, у яго аптычная адукацыя, бэнтушная. То бок, за ўсе фізічныя параметры сістэмы ён адказваў больш, а за алгарытмы я ўжо часта сама адказвала. Так, колькі ты там прапрацавала? 7 гадоў. 7 гадоў. Так. Так, ну, так, чакай. 7 гадоў, і за ўсі 7 гадоў ты удакладняла сам гэты механізм арыентавання па зорках, ці гэта была розная праца? Розныя праекты? Гэта былі розныя праекты, яны... Гэта быў збольшага адзін канцэпт, але нават калі ў цябе ёсць адзін алгарытм таго, як будзе працаваць там твая сістэма зорных гэтых датчыкаў, у залежнасці ад таго, які ў вас там спадарожнік, якое жалеза вы выкарыстоўваеце, алгарытмы таксама мяняюцца, і гэта ўсё трэба адаптаваць па новаму праекту нанава. І яшчэ ў нас быў поўны цыкл вытворчасці, то бок ад самой ідэі да самага канца, да нават калі ўжо спадарожнік у космасе, ідуць іспыты, мы атрымліваем гэтыя дадзеныя з космасу і потым іх глядзім, што ўсё правільна, што наша сістэма ўсё яшчэ працуе, і ў будучыні, калі заказчык сам працуе з нашай сістэмай, калі нешта здараецца, мы можам яму дапамагаць. То бок, гэта вядзенне праектаў і ў касмічнай вытворчасці праекты, яны вельмі доўгія. Гэта мы можам казаць пра 5 гадоў, пра 10 гадоў, гэта ўсё залежыць ад праекта. То бок, там працы хапае. Прапрацаваўшы 7 гадоў, ты куды трапляеш далей? Я трапляю ў Германію. У Германію. Наперад тым, як адразу паразмаўляць пра Германію, тут тады запытаюся. За гэта ты працавала з космасам. Гэта праца мары шмат каго ў Беларусі насамрэч, там, напэўна, кожны другі фізік, які вучыцца, ён пра гэта марыць. Ці, ну, як то сказаць, каб нікога не пакрыўдзіць, але ўсё ж такі, ці яно таго каштавала? Ну, у мяне на той момант была такая ідэя, што окей, я раблю спадарожнікі, і гэта крута. Што можа быць яшчэ лепей? Угу. І заўсёды
я вярталася думкамі да працы у навуке. І я яшчэ часам там ездзіла, валанцёрыла, лекцыі давала па астраноміі, па касманаўтыкі і ўсякае такое. І часам мне здавалася, што можа я неяк гэта я магу вось нешта скамбінаваць. Ну і адказ быў такім, што лепей можа быць толькі даследаванне тэлескопаў. І я магу толькі распрацоўваць тэлескопы, і гэта будзе яшчэ лепей за космас, ну, за спадарожнікі. І гэта будзе месца, дзе я магу таксама займацца, быць датычнай да навукі. Угу. І праз гэта ты вырашаеш паехаць у Нямецчыну, пашукаць працу з распрацоўкай тэлескопаў. Ну, гэта было крышачку наадварот. Я шукала працу на нейкім праекце распрацоўцы тэлескопаў, і так здарылася, што мяне ўзялі ў Германію. Патлумач, што такі момант, ты ў пелінгу займалася арыентацыяй спадарожнікаў, а тут ты кажаш, што ты шукала працу на распрацоўцы тэлескопаў. Для слухачоў, якія не падрыхтаваны, для мяне, ну, вытворчасць тэлескопаў, гэта наставіць лінз, напрыклад, вытворчасць некага прыбору, які можа кудысьці глядзець і нешта дэтэктаваць. Як вось гэтая праца на пелінгу суадносілася з распрацоўкай тэлескопаў? Ну, вельмі груба кажучы, праца на касмічнай прамысловасці, калі ты вырабляеш камеры для спадарожнікаў, гэта таксама проста лінзаў напхаць разам, каб яны там неяк працавалі. То бок тэлескопу гэта тое ж самае, гэта аптычная ці радыёфізічная ці оптаэлектронная сістэма, якая проста таксама стаіць разам, але неяк на выніку ты нешта там з космаса ловіш. Я працавала на тэлескопе, на распрацоўцы тэлескопа, і я шукала працу менавіта інжынерную. Я ніколі не хацела быць там навукоўцам у тэарэтычным плане, бо у мяне не хапае адукацыі. Я не фізік-тэарэтык, я не разумею гравітацыйныя хвалі там на ўзроўні там гравітонаў, вот это вот усё вот это вот складанае. Я разглядала сваю працу як інжынер. Як мы можам зрабіць вось нейкую вот эту вот лінзу ці сістэму, якая зловіць гравітацыйную хвалю. Окей. Атрымліваецца, што на пелінгу ты не проста распрацоўвала алгарытм па навігацыі па зорках, а ты яшчэ і сама, ну, сам апарат змяняўся праз гэта. Так, тэлескоп, я працавала, камера. Ну, праца ўсёй кампаніі было саздаць усю сістэму цалкам. І оптыку, і алгарытмы для яе, і жалеза. І тут тое ж самае, то бок я была часткай, якая адказвае за алгарытмы, але тое ж самае я шукала і ў тэлескопах. Вось тут пытанне таксама. Мы сёння будзем гаварыць пра гравітацыйныя хвалі, пра ўсё гэта пагаворым. Але на пачатку, ты хацела рабіць тэлескопы, ці усведамляла ты на той момант, што тэлескопы, ну, ты напэўна усведамляла, што тэлескопы могуць быць розныя, інтэрферометр таксама тэлескопа можна назваць. Ну, але ў людзей тэлескопы гэта нешта з лінзамі, нешта пра што можна паглядзець. А тут ты трапляеш у Нямецчыну працаваць, ну, з тым, што не выглядае як тэлескоп. Так. Як табе з гэтым было? Гэта не выглядала як пераход у асобную, цалкам другую сферу, таму што сам прыбор строіцца па-інакшаму, і фізіка там можа нават таксама іншая. Для цябе гэта ўсё яшчэ было стварэнне тэлескопаў, дэтэктараў? Так, я ўсё ўсведамляла. Для мяне гэта не было сюрпрызам. Я, ну, таму што мне было цікава гэта заўсёды, я чытала шмат пра тэлескопы розныя, пра тое, што зараз распрацоўваецца. Мне было цікава гэтыя новыя тэхналогіі. Я першапачаткова шукала ці тэлескоп гравітацыйных хваляў, ці тэлескоп нейтрына. Бо іх там свая фізіка вельмі цікавая, і то бок так, я ведала, на што я іду. Растлумач, чаму гэта тэлескопы? Гэта нешта, пра што ты можаш паглядзець на нейтрына ці на гравітацыйную хвалю? Гэта
мне здаецца, што тэлескоп гэта завецца больш... Будзе шмат тупых пытанняў, калі ты ўжо зразумела. Не, ўсё нармальна. Гэта хутчэй традыцыя. Шмат народу прапаноўвае казаць, што гэта дэтэктар гравітацыйных хваляў. І пэўна, з боку гледжання тэхналогіі, гэта так, гэта дэтэктар, а не тэлескоп. Але тэлескопам мы зараз завем усё, што ловіць нешта з космасу. Нейкае вылучэнне з космасу. То бок нейтрына, напрыклад, там увогуле нет ніякіх люстэрак, нейтрынныя тэлескопы, нічога там няма, там лампачкі і вада. Так, і нейкі, ну, крацей, там зусім нічога няма з аптычнай сістэмы. Але мы завем іх тэлескопамі, бо гэта нешта з космасу. І гэта не вельмі... Я згажуся, што гэта можа быць не вельмі фармальным афіцыйнай назвай, і хутчэй за ўсё праз 20 гадоў мы ўжо не будзем гэта так казаць, называць, але пакуль што гэта хутчэй культурная штука. Угу. З гэтага ж боку можна назваць там звычайны аптычны тэлескоп, які мы глядзім як дэтэктар якога-небудзь бачнага святла. Так, так. Окей. Ну тады давай пра тэлескопы паразмаўляем, пра тыя, з якімі ты працавала. Але наперад гэтым трэба крышачку тэорыі даць. Ты хоць яе не любіш, але, павер мне, ты тут тэорыю ведаеш шмат лепей, чым, ну, пэўна, большая частка людзей, якія глядзяць, ну, і дакладна, чым тыя, хто цябе зараз слухаюць у маім твары. Таму давай пачнем здалёк. Ты працавала на тэлескопе Эйнштейна. Mm-hmm. Не здарма ж ён названы у гонар Эйнштейна. І... Распавядзі, як ты сабе, ці прадстаўляла ты сабе, якім быў чалавекам Эйнштейн? Хто ўвогуле для цябе Эйнштейн? Так здалёк зашлі. Ты можаш сказаць, што я ўвогуле... Гэта вельмі здалёка. То бок ты не думала пра Эйнштейна? Я не думала пра Эйнштейна. Забілі на Эйнштейна. Я ведаю толькі тое, што ён граў на скрыпцы. Ну і тое, што ён там распрацоўваў, канешне, тут цікава, што ён распрацоўваў... Дарэчы, тэорыя адноснасці спецыяльна і як-то агульная. Ты з гэтымі тэорыямі працавала, ну, прям сутыкалася? Я ведаю іх, вось проста з вышэйшай адукацыі. Угу. Са школы, з універсітэту, з нейкіх такіх агульных ведаў. Я не... ніяк не датычылася гэтага на сваёй працы. Але ж падаецца, што гравітацыйныя хвалі, так. І гэта адно з следстваў у тым ліку там якой спецыяльна агульнай, напэўна, тэорыі адноснасці. Глядзі, мы вырабляем нейкую штуковіну, угу. Якая будзе, мы плануем, што яна будзе дэтэктаваць вось нейкія хвалі. Угу. Мы іх завем гравітацыйнымі. Але што гэта насамрэч за хвалі, гэта ўжо не мая праблема. Гэта праблема і задача зразумець, што гэта за хвалі. Ёсць тэорэтыкі фізікі, якія будуць распрацоўваць тэорыі, якія будуць глядзець на дадзеныя і спрабаваць спілкуваць іх з тэорыямі, якія ў нас ёсць. Угу. Але гэта ўжо зусім другі аддзел, гэта ўжо тэорэтыкі, гэта ўжо зусім не мая сфера. Я не ведаю, што яны там будуць даказваць ці аправергаць гэтымі хвалямі. Наша задача аптычнага аддзела, у якім я была, зрабіць інтерферометр з тымі характарыстыкамі, якія вось у нас у ТЗ. А характарыстыкі гэта ідуць ад нейкіх тэорэтыкаў, напрыклад. Так, ну, там заўсёды гэта ўсё вельмі дынамічна, там раз на некалькі месяцаў ёсць зазвоны усіх і тэорэтыкаў, і практыкаў, і ўсе там спрабуюць разумець, дзе знайсці баланс паміж тым, што мы можам зрабіць, і тым, што хочацца. Тэлескоп Эйнштейну будзе самым дакладным прыбором у свеце на той момант, калі ён будзе зроблены. То бок мы ніколі, чалавецтва ўвогуле ніколі не рабіла настолькі дакладнага прыбора. І таксама таму мы не можам сказаць, канешне, мы вось зараз, ну, хаціце, мы вось вам там яшчэ ў 10 разоў
чувствительнасць павысім. Адчувальнасць, дзякую. Адчувальнасць павысім. Не, гэта заўсёды быў баланс паміж тым, што мы можам гарантаваць тэхналогіямі, якія мы ведаем, і што хочацца. Таму для мяне гэта быў інтэрферометр. Вялікі інтэрферометр, вельмі клёвы, вельмі клёвая штука, якую мы ніколі не рабілі, і будзе клёва гэта зрабіць тэхналагічна. А тое, што ў гэтага будзе потым нейкае там сваё назначэнне яшчэ клёвае, ну гэта таксама клёва. І мне прыемна быць датычанай за тую Нобелеўскую прэмію, якая будзе ў тэлескопа Эйнштейна. Я не вагаюся ні секунды. І мне прыемна, што я ў гэтым удзельнічала. Але я не ведаю ўсіх гэтых тэорый. Нармальна. Ну, тады давай пачне. Тое, што ты не ведаеш, это ты так лічыш, што тебе гэты сіндром самавыкліканца, як у ўсіх навукоўцаў, таму айцішнікаў часам. Таму ты мне тут не трэба. У сэнсі, ты мне тут не распавядай такія рэчы, таму што я все равно спрашу, што такое гравітацыйная хваля, бо нам трэба зразумець гэта. Простымі словамі, як ты гэта разумееш, каб слухачы таксама разумелі, што вы там дэтэктывалі. Окей. То бок гравітацыя, мы не ведаем, што такое гравітацыя. Усё вельмі проста. Мы не ведаем, што гэта такое. У нас ёсць нейкае практычнае ўсвядомленне пра гэтае, што вось калі ты там кінеш камень, ну ён там падзе. Вось табе гравітацыя. Вось табе гравітацыя. Але што гэта? Як яна працуе? Вось падае, уніз цягне. А што там цягне? Ну, то бок, мы ведаем, напрыклад, электрычнасць. Мы ўжо ведаем, што там ёсць вось гэты электрончыкі, бла-бла-бла. З магнітным полем было таксама. Мы ведалі, што вось часам яно там нешта там прыцягваецца, але потым мы зразумелі, што магнітнае поле гэта той жа самы механізм, што і ў электрычнага поля, там таксама электрончыкі, вось гэта і ўсё. Мы разумеем, як менавіта працуе электрычныя хвалі, магнітныя хвалі. Мы разумеем, мы ўжо знайшлі. Мы нічога не ведаем пра гравітацыю. Канешне, ёсць тэорыі, ёсць вось гэта вот ўсё, але нічога, пра што можна было б сказаць. А вось гэтыя гравітоны, гэта пакуль што фантастыка. Гэта ўсё фантастыка, гэта ўсё. Мы вось ёсць 4 віда хваляў. Мы ведаем пра 3 з іх. Узаемадзеянняў, не хваляў, узаемадзеянняў. І калі мы ведаем, што ў кожнага з гэтых хваляў ёсць свой носьбіт, то ў чацвёртай, у гравітацыі, пэўна, ёсць таксама носьбіт. Але гэта вельмі тэарэтычная штука. І я так разумею, тэлескоп Эйнштейна можа дапамагчы, магчыма дапаможа таксама і на гэтае пытанне адказаць, можа быць. Так, гэта як мінімум адкажа нам, гэта як мінімум дасць нам шмат новых дадзеных для вывучэння. Гэта дасць нам новы спектр хваляў, які мы дагэтуль не можам дэтэктаваць. І гэта можа нам нешта паказаць. На дадзены момент мы ўжо ведаем, што гравітацыйныя хвалі існуюць. За гэта далі Нобелеўку. Гэта ўжо даказана. 2015 год, так. Лайго. Так, так, так. То бок, як мы гэта ведаем, гравітацыйная хваля, гэта нейкая хваля ў прасторы. Прастора змяняе сваю метрыку. То бок, яблычка ад яблычка былі на адлегласці метр, прайшла хваля, прастора расцянулася, яны сталі на адлегласць іншай крышачку, напрыклад. Яны ўсё яшчэ засталіся на адлегласці метр. Так. Але сам метр змяніўся. А, то бок метр, калі глянуць там звонку, калі бы гэта было так. Машыма, ён стаў длінней. Так, тыпу. І самі яблычкі, яны таксама так прапарцыянальна змяніліся. А потым таксама усе разам зваротна там зжаліся б. То бок мяняецца сама метрыка, і мы не можам, мы не адчуваем, калі праз нас ідзе гравітацыйная хваля, бо мы таксама змяняемся з ёй. І гэта вельмі цікавая штука, бо а як тады мы можам як я зарэгістраваць? Ну. Вось. Таму мы Лайго і Вірго, гэта два тэлескопы. Там ужо і трэці, напэўна, запусціўся мед нас Кагра. Кагра і таксама ёсць японскі. Японскі. І ў Індыі ёсць свой праект, маленькія такія
Нават ёсць лабараторныя дэтэктары, вельмі невялікія. І яны таксама працуюць, калі яны добра адкаліброваны. Так, а што, па-першае, што такое інтэрферометр? Просто... Так, інтэрферометр – гэта сістэма з люстэрак і лазеру. Калі мы перасячэм два лазерных пучкі хай буду сёння. У нас прастора трасянкі, всё нормально. Самае камфортнае. Так. Мы пабачым нейкі малюнак. Бо лазер, ён у яго такія свойства, што ён то бок гэта мы не заўважым адзін там проста кружочак ад двух лазераў. Мы заўважым, што там ёсць структура у іх перасячэнні. Мы завем гэта інтэрферацыйнай картынай, малюнкам. І калі мы ведаем дакладна нашу сістэму, калі мы ведаем дыстанцыю паміж нашымі люстэркамі, калі мы ведаем характарыстыкі нашага лазеру, мы дакладна ведаем, якая ў нас будзе гэты малюнак інтэрферацыйны. І справа такая, што калі нешта ў гэтай сістэме змяніць нават на вельмі маленькую, на вельмі маленькі, там, я не ведаю, долю, малюнак зменіцца. І гэта будзе ўжо пытанне таго, як дакладна мы можам дэтэктаваць змяненні на малюнцы, ну, вось гэтага малюнка. Што адбываецца, калі праз вялікі, проста праз інтэрферометр праходзіць гравітацыйная хваля, змяняецца таксама метрыка, але у інтэрферометры Майкельсона гэта такі тып інтэрферометра, які выкарыстоўваецца ў дэтэктарах гравітацыйных хваляў, гэта два лазера, яны ідуць пад вуглом 90 градусаў ці нейкім іншым. І вось там адбываецца, што калі ў нас змяняецца метрыка, а яна змяняецца ў адным напрамку, ў напрамку, як ідзе хваля, то ў адным напрамку ў нас зменіцца метрыка, а ў іншым не. Ці яна па-іншаму зменіцца, бо там будзе праекцыя, будзе іншая. І тады ў нас будзе змена вось гэтага інтэрферацыйнага малюнка напрыканцы. Так, чакай, ну, я тут не разумею таго, што, ну, окей, змянілася метрыка, а што гэта значыць для лазернага пучка, што фатон большую адлегласць пройдзе? Змянілася длина хвалі. А, длина хвалі зменіцца. Так, зменіцца длина хвалі, так. Бо... Чакай, я не разумею. Глядзі, у нас там, напрыклад, длина хвалі, там, не ведаю, скольки? 600 нанометраў. Ёсць такія хвалі? Ёсць. Чырвоная, так. Ну, чырвоная, круто. Змянілась метрыка. Так. Так у нас же і метр змяніўся, і 600 нанометраў, так. Засталіся 600 нанометрамі. Так. Але? Але у нас ёсць іншая частка лазеру, у нас другі лазер ідзе пад іншым вуглом. Так. І там... гэтая хваля, яна зменіцца не гэтак жа моцна, як у першым. То бок 600 нанометраў тут будуць адрознівацца ад 600 нанометраў тут. Менавіта. О. І вось гэтая розніца... Бачна на відарысе гэтым. Так. І мы потым можам... Тады... Так. Окей. Гэта... Ага. І калі ў нас гэты, напрыклад, старыя, ну, не старыя, а тыя тэлескопы, якія ў нас ёсць, мы кажам пра 1.5 кіламетры, 2 кіламетры, кожны лазер. Мне здаецца, нават 3 зараз. Лайга 3, напэна, так. Калі рыхтаваўся, чытаў. У тэлескопе Эйнштейна ў нас будзе 6 інтэрферометраў па 10 кіламетраў кожны бок. То бок... Фіга сабе. Там будзе... мы гэта будзе вельмі, вельмі чуткая сістэма. Так, тупыя пытанні. Пытанне будзе... Я скажу, бо можа я нават ведаю, што за пытанне. Калі хваля... у нас будзе... У нас зменіцца длина хвалі на... Нанометр, мне здаецца. Нешта ў нанометрах, парадак нанометраў. Мы ўжо гэта заўважым. Ну, таму што... Так. Ну, для хвалі гэта ўжо шмат. Ну, тыпу, так. Не шмат, але суразмерна. Так. І атрымліваецца, чым даўжэйшае гэтае плечо, тым больш зменіцца
Длина хвалі недзе так? Так. І больш дакладней можна будзе рабіць нейкія даследаванні. У мяне тупы вопросы, ну, шмат больш тупы. Мы ж усе лазарам у дзяцінстве свяцілі, і ты там свеціш 20 метраў, у цябе гэты маленькі пучок уже ось такі. Угу. Як можна лазарам на 10 кілометраў свяціць? Ну, у тебе там был лазер с Алиэкспресса. Тут будет вельми добра откалиброванный лазер. Это один луч, это прохождение про разные оптичные системы, как его там собрать, разобрать, собрать, разобрать. Як уволю? Нет, там будет тубок, ну, там не вельми складанная система. Як она выглядит? Расповеди. Мы будем слухать, ничего не разуметь, але можно руками показывать. Конечно, конечно. Але нас слухаюць, але паспрабуй. Чорт. Ты можешь коментовать. Вось, уявіце сабе трохкутнічык. Так. Трохкутнічык, роўнабаковы трохкутнічык. З кожным і кожны бок будзе 10 кілометраў. Ён будзе падземны. Бо нам трэба мінімізаваць шумы, ад сейсмічныя шумы, антрапагенныя шумы. Ньютонаўскія гравітацыйныя шумы. Так. Я доўга гуглю, што гэта і зразумеў, што, аказваецца, нашая паверхня Землі, яна можа пашырацца там праз сейсміку і яшчэ праз нешта. Там вельмі-вельмі шмат чаго. Так. Там ёсць нават працоўная група, якая працуе з шумамі. І менавіта праз гэта лайга быў на паверхні, шмат шумоў там было, і таму Эйнштейна робіць пад землю, я так разумею. Ну, адна з тых прычынаў, так, бо 10 кілометраў гэта таксама, ну, мы будзем цапляць кожны рух навокал. Угу. І гэта я просто такі левел-ап. Угу. Калі мы зробім гэта пад землёй... А крывізна паверхні землі ўлічваецца тут? Пытанне на паразважаць. Глядзі, 10 кілометраў. Ну, здаравенна так. Так. Так, то ты там глядзіш на 5 кілометраў, там ужо карабель, ён апускаецца паціху. 10 кілометраў, а ў цябе лазер свеціць, лазер жа ён таксама гравітацыі Землі падвержаны, mm-hmm. так? То атрымліваецца, напэўна, калі зарабіць роўна, то а лазер ён так пойдзе. Лазер так не пойдзе. Мне здаецца, што гэта просто задачка для геадэзістаў скалібраваць роўны гэты тунэль. Яшчэ ў нас ж ёсць досвід будавання навуковых установаў пад зямлёй. Калайдер. Калайдер. Калайдер гэта ўвогуле вельмі клёвы праект, які на якім тэставалася вельмі шмат штукаў і тэхналагічных, і эканамічна-палітычных. Эканамічна што? Бо гэта праект міжнародны, які пад трыма краінамі знаходзіцца. Працоўнік фізычна маецца на увазе Францыя, там яшчэ Швейцарыя. Людзі, якія працуюць афіцыйна на калайдеры, у іх контракт, у іх няма контракта з нейкай краінай. Яны не з'яўляюцца працоўнікамі ў Швейцарыі. Не, ну там ж, напэўна, павінна быць прадстаўніцтва там у Швейцарыі, Францыі. Яны працуюць на міжнародную там нейкую там... Як касманаўты. Як касманаўты. Так, і то бок яны там атрымліваюць, ну, гэта вельмі цікавыя юрыдычныя штукі таксама, і мы ўжо ведаем, што мы можам так працаваць. Што гэта працуе, калі калабарацыі розных там міжнародных навукоўцаў, там, мы ведаем, што гэта магчыма. Калі мы пра калайдер ўжо адкланіліся, а гэта ж не проста так зроблена было пад трыма краінамі, гэта простое, што ўсе гэтыя краіны ў тым ліку, ну, яны скідваліся. Ну, чаму просто нельга было там во Францыі яго забадзяжыць? У Нямецчыне. Я не ведаю дакладна, чаму з калайдерам зрабілі так, як зрабілі. Там капаць прасцей было. Магчыма, але я б сказала, што там пэўна вырашалі не толькі грошы, хто болей заплаціў, але і пэўна гэта была тая лакацыя, якая больш усё падыходзіла. Зараз з тэлескопам Эйнштейна, там таксама вельмі шмат краінаў удзельнічаюць у гэтым фінансава, але некаторыя з гэтых краінаў нават не з'яўляюцца прэтэндэнтамі на лакацыю. Угу. То бок, зараз гэта ўжо не аргумент. А цяпер павяртаемся назад. Угу. Уявілі сабе гэты трохкутнічык па 10 кілометраў? Так. І
Зараз я буду спрабаваць іграць у кракадзіла, каб гэта ўсё можна было на яшчэ голасам. Так, толькі голасам. То бок кожны інтэрферометр гэта толькі два бакі. Угу. І вугал. Ну, гэтага дастаткова, каб па праекцыям там паглядзець, як што змянілася. Так. То бок мы А чакай. А ты мне пытай, а чаму яшчэ не ўверх? Мы тады 3D сможам яшчэ. А, ну гэта не, ну гэта ж магчыма. Капаць многа прыйдзецца, знаеш? Ведаеш гэты анекдот? Ну, то бок, не трэба. Не, не трэба. Не трэба. А ну там же і земля яшчэ круціцца, там у розны час. Так, насамрэч, тое, што ў нас... Так, гэтыя тэлескопы, гэтыя дэтэктары, яны не працуюць самі па сабе асобна. Мы будзем ведаць, што калі ў нас нешта прыйшло, і можа яно яшчэ прайшло на Вірго ці на Ліго ці нешта. То бок гэтыя тэлескопы яны ў сістэме на розных там частках зямлі. Яны ўсе ведаюць адзін аднаго, і гэта зараз такая новы напрамак навукі, ён нават завецца multi-messenger astronomy. Гэта астраномія розных ресурс розных розных відаў выпраменьвання, розных відаў таго, што мы атрымліваем. То бок, калі мы атрымаем на тэлескопе Эйнштейна нешта вельмі цікавае, нейкая вельмі моцная хваля прыйшла, і вось, але вось мы не ведаем, адкуль яна прыйшла і што там здарылася. Мы можам кінуць кліч у гэтае міжнароднае міжнародным навукоўцам. Усіх, хто хвалі вывучаюць, глядзіце, тут ёсць дадзеныя. Мы вось не адкуль атуль атрымалі нешта. Можа, вы таксама нешта атрымалі. І можа нехта адклікнецца, можа нехта атрымае гама хвалі адтуль, ці нехта нейтрына атрымае адтуль. І тады мы можам розныя дэтэктары. Так, і ў залежнасці ад таго, як колькі часу прайшло паміж гэтымі сігналамі ў розных выпраменьваннях, з якога боку яно прыйшло. Мы можам паспрабаваць здагадацца, што там былі за працэсы фізічныя, ад якіх нам прыйшло спачатку гравітацыя, потым там дайшла да нас, там, напрыклад, гама, хваля, а потым там яшчэ нешта. Бо фізікі-тэарэтыкі сядуць і начнуць думаць, а што там такое адбылося, што вось менавіта такое вось там атрымалася. Окей. Павяртаемся да трохкутніку. Так, адзін вугал, два бакі. Гэта лайга. Гэта будзе таксама тэлескоп Эйнштейна. Гэта так інтэрферометр. Чакай, так там же трохкутнік з аднолькавымі плечамі. А мы потом іх так складзем, што гэта атрымаецца трохкутнік. У кожны вугал мы паставім па два інтэрферометра. Так, так. Ну, вось глядзі, у тебя... Ну, давай, паказвай. Вось так. Вось, напрыклад, гэта адзін інтэрферометр, гэта другі. Ага. Ты вось іх так паставіш. А, ўсё. Два па 90 градусаў. Ну, гэта будзе 60 у гэтым выпадку. У выпадку... Ну, тут 90 атрымліваецца паміж двумя каленямі. Ці не абавязкова? Не абавязкова. Тобак, тут 60. Тут 60. І тады мы атрымаем вот так вот. А, ну, окей. А вот тут вот так яшчэ будзе. І ў кожным углу у нас будзе па два... Тобак, трёхкутнік з двумя інтэрферометрамі у кожны з бакоў. У кожны з вуглоў. Так, з вершыні выходзячы. Так. Окей, цікава. І атрымліваецца так, што... Навошта так шмат, калі у лайга хапала дзвюх? Ось ты ж сама сказала, што там праекцію зрабілі на два і ўсё. Па-першы, так мы павялічваем мы больш эфектыўна выкарыстоўваем тое месца, што ў нас ёсць. Калі ў нас ёсць адзін вялікі тунэль, мы туды можам ужо запхаць паболей лазерных вось гэтых шляхоў. Каб дакладней потым ўсё гэта дэтэктаваць. Так, мы вельмі шмат эканомім і месца, і тэхналогій на тое, каб проста болей туды напхаць інтэрферометру. І інтэрферометры там будуць па парах на розныя дыапазоны хваляў.
То бок мы будзем яшчэ і спектр вялікі атрымліваць. У кожнай з вяршынаў у нас ёсць па аднаму тыпу інтэрферометраў там на розных хвалях. А што значыць на розны дыяпазон хвалю? То бок гэтыя хвалі гравітацыйныя, яны могуць неяк адрознівацца, і для іх трэба розныя характарыстыкі лазера? Гэта розныя характарыстыкі лазеру, гэта розныя длінны хваляў лазеру. І яны будуць па-рознаму рэагаваць на розныя так. Час тупых пытанняў, глядзі. Я думаў, што як оно атрымліваецца, чым меншая длина хвалі ў лазера, тым дакладней будзе дэтэктаванне. О. Таму што метрыка павялічваецца і на больш меншай даўжыні хвалі, там адзін нанаметр. Тут не будзе такой розніцы, гэта 10 кіламетраў. Мы ў сялякім выпадку кажам пра... Ты пра тое, што гэта не шмат, не многа для гравітацыйнай хвалі. Не, там гэтая длина хвалі, яна паўтарыцца вельмі шмат разоў на гэтым рукаве 10 кіламетраў. То бок, не мае такога. У нас будзе болей... пытанне з таго, як працаваць з рознымі лазерамі. Бо адзін там болей нагрываецца, іншы там больш будзе болей чувствительны. Я зноў забылася на гэтае слова. Адчуваючы, хай будзе так. То бок гэта тэхнічныя замарочкі. Гэтыя лазеры будуць крыху по-іншаму мы будзем по-іншаму з імі працаваць і по-іншаму з імі забяспечваць іх працу. Што нам гэта дасць? Нам дасць гэта таксама расшырэнне спектру, бо гэта нам, бо мы зможам працаваць з рознымі тэмпературамі. Напрыклад, у нейкім лазерам, з адным з лазераў мы можам працаваць толькі ў вакууме, з іншым не. І у аднаго з лазераў у нас будзе там вельмі нізкія тэмпературы, у іншага не. І то бок гэта проста варыятыўнасць. У нас будзе болей камбінацыі, разумееш? І калі ў нас кожны з гэтых лазераў стаіць з кожнага боку, мы атрымліваем шмат розных комбінацій, і мы можам паглядзець больш дакладна. Ну, гэта ўсё пра дакладнасць. Мне башку вынесла просто цалкам, калі чытаў пра Ілайга і тэлескоп Эйнштейна. Ну, там же натуральна гэтыя гравітацыйныя хвалі, ну, нанометр. Ну, я недзе чытаў даследаванне, там будуюць яшчэ касмічны тэлескоп Лайза. Я не памятаю, як ён. Ці памятаю, нідзе запісаў зараз. Карацей, гэта наступны... Ліза. Лазер Interferometer Space Antenna. Гэта ўвогуле нейкі праект будучыні, так? І там сэнс быў у тым, што трэба запусціць там гэтыя некалькі там спутнікаў і зрабіць трохкутнік. На вельмі вялікай адлегласці. На вельмі вялікай там адлегласці... Я не памятаю. Ну, там не 10 кіламетраў, там шмат больш. Мне здаецца, там мільён? Ні. Не можа быць мільён. Ну, ты выражаш карацей потом. Я магу там... Я потом пагляджу. Просто там адлегласці шмат больш за 10 кіламетраў, і там па тэарэтычных нейкіх выкладках палічылі, што гэтая змена адлегласці, калі гравітацыйная хваля будзе праходзіць, гэта 1/50 ад размеру... Я магу памыляцца, але ці то электрону, ці то пратону, электрону, ну хай будзе, нават электрону, нават пратону, ну гэта ж, гэта вельмі малюпасенькі. Адпаведна, на 10 кіламетрах у нас гэта яшчэ меншае змяненне, і вы іх дэтэктуеце пры тым, што ў нас там машына праехала, у цябе ўжо стакан так трясецца, там землетрус, у цябе ўжо ўсё, вот, як можна гэта ўсё вымяраць, калі ў цябе шумы, яны на некалькі парадкаў большыя за гэтае вымярэнне? Як вось гэта вы прапрацоўваеце ў гэтых інтэрферометрах? Ну так, на базавым узроўні. Як адсейваюцца шумы і якія? І гэта самая складаная частка ўсяго даследавання, ўсёй распрацоўцы. Напэўна, гэта адна з галоўных праблем. Гэта оно і ёсць. То бок, нашыя тэхналогіі, яны абмежаваныя шумамі. Там пра ўсё. Напрыклад, я была
я працавала ў частцы навукоўцаў, хто ў аптычным аддзеле, і ў нас была група, хто якая працавала з рассеяным святлом. І я працавала таксама з рассеяным святлом. То бок я павінна была змадаляваць рассеянае святло ў нашым інтэрферометры, каб ведаць загадзя, пра якія пра якую колькасць гэтага святла мы кажам. Гэта таксама шум. То бок это фатончыкі, якія будуць замінаць праходжанню лазернага пушка? Гэта ўсе фатончыкі, якія пайшлі неяк не так, як трэба было. Яны неяк не туды адразіліся. Яны там неяк у цябе нейкі скол на люстэрцы, нейкі фатончык не туды пайшоў. І вы гэта пралічвалі, каб так, потым... Так, была мая праца распрацаваць. А навошта, каб потым адняць ад вынікаў і... Так, так, прымерна так. А... І там былі людзі, якія займаліся, ну, вельмі спецыфічнымі штукамі. Напрыклад, было два чалавека, якія займаліся уплывам пылу на рассеянае святло. То бок пыл, які з часам скопіцца, тэлескоп Эйнштейна распланаваны на 50 гадоў працы. І за гэты 50 гадоў, нават калі мы там зробім найбольшы вакуум, які мы можам там зрабіць, всё равно з'явіцца пыл. Так. Ён ад некульды нападае. Там будуць нейкія тэхнічныя працы праводзіцца, нейкія там рэмонты, нехта што-небудзь туды занясе. Гэта ўсё яшчэ будзе вельмі вельмі чыстая среда, калі параўноўваць з нашым звычайным там жытлом, але гэта ўжо можа быць дастаткова, каб ад нейкіх гэтых пылінак фатончыкі адразіліся ў нейкі бок, і гэта нам змяніла бы наш інтэрферацыйны наш малюнак. І вось і гэта немагчыма адразу там прадугледзець. Мы можам тэарэтычна паспрабаваць падлічыць, колькі там гэтага пылу ў выпадзе. Але гэта вельмі тэарэтычная праца, і былі людзі, якія гэтым займаюцца. Гэта іх праца пастарацца зразумець, колькі пылу можа нападаць за 50 гадоў. І як і колькі святла ад гэтага там рассеецца. Там і гэта ж розныя фізічныя працэсы. Калі ў цябе пылінка ў паверсе, ну, у яшчэ не ўпала, святло там неяк вось так вось рассеецца. А калі ў цябе пылінка ўжо ўпала, то там яна неяк там яшчэ неяк там. То бок у людзей вось такая праца, разумееш? Гэта вельмі, вельмі спецыфічныя тэмы для даследавання. Блін. Мне ўсё равно галоўню кладзе, ну, Вы ж усё пралічыць не можаце тэарэтычна. Так, так. Практыка адрозніваецца. І там праз рассеянае святло гэта ўсё можа змяніцца, ну, на некалькі парадкаў больш, чым сама дэтэктуючая велічыня. Як вы тады зразумееце, што тое, што атрымалася на там відарысе інтэрферацыйным, гэта не проста шум, які забыліся ўлічыць ці не атрымалася ўлічыць? Ну, гэта таксама вымяраецца статыстычна. Напрыклад, то бок, калі мы атрымліваем толькі шумы, или толькі тое, што, ну, ёсць статыстычныя спосабы вылічыць ці то шум, ці то не. У нас ёсць матэматыка, якая нам дапамагае працаваць з сігналамі. Калі мы спаймалі нешта на ўзроўні шумом, мы гэтага не будзем вылічаць. Але калі мы заўсёды атрымліваем толькі шумы, толькі тое, што на ўзроўні шумоў. Гэта значыцца, што, ну, нешта не тое. Мы ўсё роўна будзем дэтэктаваць нейкія хвалі, якія даволі вялікія, каб мы іх бачылі. Напрыклад, вось ужо ёсць Вірго, ўжо ёсць Лайга. Яны ўжо нешта дэтэктуюць. Яны ўжо дэтэктуюць нешта ў адзін момант. Яны ўжо сінхранізаваны паміж сабой. Яны могуць сказаць, калі два дэтэктара знайшлі нешта падобнае адзін на адное, тады гэта ўжо пэўна не хваля. Ну, так. І мы скажам, окей, мы таксама дэтэктуем з вамі тое ж самае. Угу. Гэта ўжо такая першая калібровачка.
А потым мы ідзем у больш і больш у глыбіню, напрыклад, так? І калі мы дойдзем да таго ўзроўня, калі мы ўжо не можам адлічыць ад шумоў, ну, ўсё, гэта ўжо гэта прыдзел нашага ліміт нашага дэтэктара. Уся ну, вось гэты ўзровень якасці дэтэктараў, яны менавіта ад шумоў залежаць. Слухай, а атрымліваецца, што там шумы, якія наводзіць варушняк крупнагабарытны, ага. Тыпу сейсміка якая-небудзь, гэта ўсё лёгка пра, ну, так. Ты замерыў, якія там былі магнітуды, так. Адняў ад таго, што атрымалі і атрымаў. Так, гэта усе вось гэтыя значныя шумы, угу. Гэта ўжо вядомыя тэхналогіі, яны ўжо ўсе адпрацаваныя. І зараз мы працуем толькі над павышэннем якасці і над нейкім развіццём новых тэхналогій. Напрыклад, сейсміку зараз спрабуюць таксама прыцягнуць туды штучны інтэлект. Ці нават не штучны інтэлект, а больш простенька там нейрасеткамі гэтыя сейсміку апрацоўваць і там вылічаць сігналаў, ну нешта такое. То бок гэта зараз усё распрацоўваецца, і ну палова ад гэтых даследаванняў яна будзе без выніку. Але спрабуецца, гэта і спрабуецца. А ці ёсць упэўненасць, вось калі, дарэчы, там дэтэктавалі гравітацыйны вал хвалі у 15-м годзе, да гэтага ж там таксама былі выпрабаванні, але навуковая супольнасць гаварыла, што там типу нам не хапае нейкіх там сігмаў, да, карацей, статыстычных дадзеных. Так. Я да чаго? А ці ёсць упэўненасць, ну вось там, як ты адчуваеш, у навуковай супольнасці, што тое, што зараз дэтэктуюць, гэта не якая-небудзь мікрахвалёвая печка, включаецца. Ну, такога не можа быць. Нет. Гэта пэўна нешта, ось, гэта гравітацыйная, так, хваля. Так, так, гэта яна. Дзе будуюць тэлескоп Эйнштейна будаваць? Вогулі, як так атрымалася, што ты працавала над праектам, які яшчэ нават не пабудавалі? Ну, бо каб начаць будаваць, трэба ўжо ведаць, што ты будуеш. То бок перад будоўляй трэба распрацоўваць. Так, так, так. І гэта тое, чым ты займалася. Так, ўжо зараз спрабуюцца лабараторныя эксперыменты па нейкіх тэхналогіях. Угу. То бок там нейкія ўжо люстэркі там вешаюць адно да адное, тэстуюць падвескі, тралівалі. І гэта ўсё у лабараторыі. Вось гэта ўжо робіцца. Але не капаюць яшчэ? Не капаюць. Ёсць, спрабуюць капаць, геолагі там свае тэсты робяць, бо іх там свае нейкія тэхналогіі таксама новыя. Але гэта нават, наколькі я ведаю, таксама нават яшчэ невядома, дзе гэта будзе. Вот я бы ў Муслігорску прапанаваў, канешне. Там ўжо ўсё выкапана. Гэта насамрэч не жарты, бо адно з магчымых месцаў гэта ў Германіі. Там, дзе таксама ўжо ёсць старыя шахты выкапаныя. Ёсць ідэя проста выкарыстоўваць старыя шахты для тэлескопа. Ну, там же па факту проста трэба тунэль зрабіць. Так. Там не такое, каб вельмі складанае нешта. Ну, так. У сэнсі, не тэхналагічна ёмкае. Ну, так. Адносна. Ну, калі ты ведаеш, што гэта вельмі сейсмічна стабільныя шахты і вот это вот, то так. Угу. То у іх там ёсць ўжо некаторыя тунэлі, і ім там трэба не вельмі шмат дакапаць. І гэта адзін з кандыдатаў, гэта месца адно з кандыдатаў на тое, каб там паставіць тэлескоп Эйнштейна. Але два асноўных магчымых месца, гэта ілі Італія на Сардзініі, ілі тут недалёка адсюль, дзе мы з табой зараз, гэта ў Нідэрландах, на поўдні Нідэрландаў, на мяжы з Нямецчынай і Бельгіяй. Там таксама плоска, там сейсмічна стабільна, але так з нацягам. Карацей, нічога не вырашана. Блін,
ты, ну, сапраўды ж Беларусь была б выдатнае месца. Была б. Сейсміка, выдатная, плоска. Так. Невялікая плотнасць насельніцтва. Насельніцтва, то у нас не вельмі шмат гэтых антрапагенных шумоў, а ў Нідэрландах адна з самых буйных, у Нідэрландах самая буйнейшая ў Еўропе плотнасць насельніцтва. То бок там шмат антрапагенных шумоў. Ды нават калі мы кажам пра еўразвяз, можна было б у Фінляндію, а ці, я не ведаю, у Прыбалтыку. Чаму не? Гэта таксама палітычныя якісьці? Гэта палітычна, я б нават сказала, сацыяльныя штукі, бо там яшчэ ўлічваюць інфраструктуру. Трэба, каб шмат навукоўцаў былі заўсёды побач, а тыя, хто не побач, каб было вельмі проста да туды даехаць. Ну, лагічна, лагічна. І бо, окей, калі мы паставім клёвы тэлескоп дзе-небудзь у Фінлянды ці ў Беларусі, на Палесі, то наступныя 50 гадоў нам трэба будзе усім навукоўцам, хто будзе прыязджаць, даваць візы, прывазіць іх туды. Ну, то бок стабільнасць. Ну так, і эканамічныя магчымасці таксама. Распавядзі, як выглядаў твой працоўны дзень, калі ты працавала над гэтым тэлескопам. Як выглядае дзень навукоўца такога практыка? Увесь дзень за камп'ютарам. У матлабе? У тым ліку у матлабе. І што ты там робіш? Спачатку я пісала алгарытмы, я спрабавала сама пісаць алгарытмы рассеяння святла, каб зразумець матэматычныя асаблівасці. Карацей, рассеяння святла – гэта вельмі складаная тэма сама па сабе, бо святло рассеяваецца па-рознаму, ад розных паверхняў і ад розных матэрыялаў. Там ёсць і проста геаметрыя, таго, што там святло адражаецца, і шмат фізікі, і шмат хіміі, там гэта вельмі складаная штука. І ёсць розныя праграмы, якіх ужо можна гэта рабіць. Там Zemax или Fred. То бок гэта аптычныя праграмкі, у якіх ужо можна зрабіць сімуляцыю рассеянага святла. Але гэтыя праграмкі, яны ўсе працуюць па-рознаму, у іх розны код, яны выкарыстоўваюць розныя алгарытмы таго, як яны мадулююць гэтае рассеяванне. І вельмі часта яны не любяць расказваць пра свой код. Я гэта разумею. Але навукоўцу вельмі складана улічваць гэты вынік, бо ты не разумееш, трэба разумець, як яно адбылося. Так, што мы не ўлічылі. А чаму ты іх разумееш, ты кажаш? Ну вось, для таго, каб крыху болей разумець гэтыя алгарытмы, якія выкарыстоўваюцца ў сафце, я спрабавала сама крышачку пісаць. І такія праграмы ўжо таксама ёсць, якія іншыя навукоўцы пісалі, хто там на C++ пісаў, хто там яшчэ на чымсьці. Народ спрабуе нешта зрабіць простенькае, каб атрымаць нейкі вынік, а потом можна было б, напрыклад, ці гэтага дастаткова, ці, напрыклад, зрабіць сімуляцыю ў вялікім платным сафце і зразумець, у чым розніца, а калі яна ёсць, каб ты ўжо там мог крышачку зразумець лепей, у чым яна. Таму першы час я рабіла свае алгарытмы, мы таксама пісалі і ў матлапе, пераносілі і на Python, і на C++, для таго, каб зразумець, ну, мае алгарытмы, яны былі на вельмі-вельмі простом узроўні, там была геаметрыя і ну, вельмі простыя аптычныя эфекты. Для таго, каб зразумець, окей, вельмі простая сістэма, яна павінна вось даваць там вось такія вось вынікі примерно. І гэта давала мне нейкае разуменне таго, напрыклад, мадэлявання. Вось у нас 10 кіламетраў тунэля. Мне у ідэалі мне трэба зрабіць сімуляцыю ўсяго тэлескопа. 10 кіламетраў у ўсім аб'ёме. І яшчэ тры раза па 10, то бок гэта... Але ж гэта нерэальна. Гэта нерэальна. Скопкі гледжання магутнасцю. Так. І то бок нам патрэбна там неяк выкарыстоўваць
недзе нам патрэбна храніць гэтае ўсё дадзеныя пра нашыя паверхні. Ці гэта інтэрпаляцыі паверхняў па нейкай сетцы? Наколькі яны дакладныя? Бо дакладнасць інтэрпаляцыі паверхні нам дасць іншы вынік рассеявання. Для таго, каб... Вось я чалавек, які ніколі раней не рабіў гэтых сімуляцый, каб уехаць увесь гэты працэс, мне я сама ручкамі пісала працэс там таго, як мы праз сетку задаем паверхні, а потым іх інтэрпалюем, а потым рассеваем святло, для таго, каб разумець увогуле, што гэта, з чым мы працуем, як мы сабіраем дадзеныя, як мы іх апрацоўваем і як мы... значыць, потым гэта ўсё лічым. А потым у мяне была праца у камерцыйным сафце. І быў яшчэ адзін мой калега з Іспаніі у іншым камерцыйным сафце. То бок, і мы сімулявалі аднолькавыя часткі тэлескопу і глядзелі вынік на тое, што мы атрымалі. Яны былі рознымі. Часам яны былі рознымі, часам аднолькавымі. І вось, зноўку, у цябе ёсць розныя вынікі. Яны блізкія или розныя? Чаму яны розныя? І каб зразумець, чаму табе, вось, у мяне ёсць там на каленкі напісаны код, я магу там крышачку разабрацца, чаму, ну, як кожная з іх там... І так, дзень за днём. І так, дзень за днём, я 3 гады, і ўжо ў потым мы напрыканцы можам сказаць, окей, народ, вось гэтым вось не карыстуйцеся для вось гэтага там тыпу рассеявання, напрыклад. Ну, гэта вельмі моцная воля, трэба, каб... А ты атрымлівала асалоду ад гэтага працэса, ці ты атрымлівала асалоду ад вынікаў, ці у чым кайф быў? Мой кайф у выніках. Таму я не магу сказаць, што сам працэс мне быў вельмі клёвым. Мне, канешне, вельмі падабалася сама ідэя, што гэта тэлескоп Эйнштейна, што гэтыя дадзеныя там і маё вырашэнне наконт там гэтых алгарытмаў можа потым прымяняцца. Але гэты сам працэс, ён мне не вельмі падабаўся. Я яшчэ прыехала ў ковід. Ух, локдаўны жорсткі. Так, я сядзела палову гады адна. Я сваіх калегаў убачыла першы раз праз 8 месяцаў. То бок для мяне, як для экстраверта, гэта быў капец. Сядзець дома адной і нешта там пытацца пісаць гэтыя вось алгарытмікі. Гоу к нам, у інтраверты. Вось, гэта не маё. І таму мне было крышачку складана з гэтага пункту паглядження. Але, канешне, ну там, калі ўжо ў тебя ёсць нейкі вынік, і ты такі вырашыў, ну тады гэта ўжо вельмі клёва. Тады ўжо здаецца, што ты там ўжо навуку робіш. Глядзі, я прыдумаў, як вам не трэба ўсё гэта рабіць. Ну, рассеяванне святла, яно адкуль бярэцца? Напэўна, там недзе там адразілася нешта. Ну, так, так. Ресурсаў вельмі шмат. Абсалютна чорная труба. Ўсё. Нічога не адражаецца. Ўсё паглынаецца, што не трэба. Не? Так. Ты маеш рацыю, і гэта тое, што яны спрабуюць рабіць, але не існуе ідэальна чорнай паверхні. Так. Паверхні. Чорная дзірку трэба. Так, там у нас ёсць яшчэ сістэма механічных перакладзіна. Напрыклад, мы ведаем, што больш за ўсё святла адражаецца некуды вунь туды, каля ад люстэрка. Тады мы каля люстэрка ставім просто чорныя перакладзіны, якія будуць гэта ўсё паглынаць. Так. І адна з маіх ідэй напрыканцы маёй працы, ўжо калі мы разабраліся з гэтымі алгарытмамі, як яно ўсё лічыцца, гэта была праца пра тое, каб зразумець, дзе і колькі гэтых перакладзінаў нам лепей ставіць, каб гэта было і не вельмі шмат, ну, эфектыўна расставіць гэтыя перакладзіны. І якой формы перакладзіны нам ставіць? Пад якім вуглом? І з якім бокам вугла да люстэрка? То бок, вось гэта было тое, чым я скончыла сваю працу. І таксама яны чорныя, але яны недастаткова чорныя. Таксама ёсць рассеянне з гэтых перакладзінаў потым зноўку ў лазер. Вось. Так, але ты маеш рацыю. Так.
Ты скончыла сваю працу над гэтым мадэляваннем выніку? Я перадала яе і сышла. Можна сказаць, што гэта выгаранне некае было? Не, у мяне скончыўся контракт, і я просто вырашыла, што ўсё. Пытанне такое. Калі пабудуюць тэлескоп Эйнштейна, ці ёсць шанец, што ты б туды павернулася, напрыклад, каб падтрымліваць яго працаздольным? Ну, таксама праца ў прамысловасці з якойсьці кропкі гледжання. Ну, бок там будуць тыя, хто даследуюць, і ну і будзе каманда, якая па там змяняе гэтыя перакладзіны, калі штосьці там зламалася, нешта падкручвае, нешта там да вывучае, каб больш дакладна, там я ж наколькі разумею, яго будуць удакладняць. Угу. Ці разглядала ты такую магчымасць? Ну, калі яна раптам атрымаецца... Ці будзеш ты гэта расцэньваць як прамысловасць, а не як ты... Ну, гэта ўсё залежыць ад... Ёсць фактары. Угу. Распрацоўка і такая ідэйная вось гэта падтрымка праекта, яна не вытворчая. Гэта ўсё навукова. Яна не прамысловая. Гэта ўсё навука. Такія праекты не аддаюць на аутсорс, і толькі універсітэты самі ўсё распрацоўваюць. На гэты інжынерны аутсорс аддаюць толькі тэхнічныя дэталі, якія вырабляюць, зноў жа, таму, што ва універсітэтах гэта распрацавалі. Я зараз не бачу, як бы я магла датычыцца тэлескопа Эйнштейна са сваёй прамысловасці, толькі калі хто-небудзь, хто распрацоўвае электронныя сістэмы пад тэлескопа Эйнштейна, замовіць у маёй кампаніі электронныя кампаненты. Таму што зараз электронікі па факту. Так, толькі тады. Але у сам канцэпт праекта не залезць з вытворчасці. Я, дарэчы, не памятаю, ці сказалі мы, што ты ўжо не працуеш над тэлескопам, а працуеш у мікраэлектроніцы, таксама незвычайны. Я таксама не... Трэба сказаць аб гэтым, запомніць, так. Напомніце, калі што. Ну, ось так паслухаўшы, цябе вельмі выдатна атрымалася растлумачыць сэнс інтэрферометра. Я спадзяюся, мне здаецца, што гэта такая тэма, якую на словах вельмі складана. Ну, слухай, там, блін, фундаментальная наука. Дзякую за гэта. Але можа скласцца ўражанне, што, ну, гэта просты прыбор. Ну, лазер там, ну, што там, свецім. Ну, а далі там ўжо матэматыка. А так, ну, просто лазеры свецім. Ну, павесілі там гэтыя сцёклышкі, каб сейсміка не працавала. Пытанне ў чым? Можаш так акрэсліць прыкладна памеры, наколькі гэта навукова ёмкі праект, сам інтэрферометр? Гэта нешта суперскладанае, што будзе падтрымлівацца там тысячмі людзей, і калі там на яго заб'юць, то ён зламаецца, больш нельзя будзе яго запусціць, ці гэта, ну, насамрэч, простая штука, просто трэба рэалізаваць, а дальше ўсё, яна працуе. Ось такой кропкі гледжання. Там, як аналаг, напрыклад, атамная станцыя. Ось запаліўшы адзін раз атамную станцыю, яе ўжо там трэба падтрымліваць да тых пор, пакуль яе не выводзяць з эксплуатацыі, таму што там ёсць абмежаванні, там зноўку гэтая сцежня ўжо немагчыма. Ось тут як гэта працуе? Гэта складаны праект ці не? З кропкі гледжання выкарыстання. І так і не. Гэта сам інтэрферометр, гэта простая схема і просты прыбор. І не там будзе лазер, які свеціць, і калі ён не свеціць, ну, то нічога не здарылася. Ну, то бок, ніякай там катастрофы не здарыцца, калі нешта не пойдзе там не так. Не, гэта просто лазер просто вялікі. Складанасць праекта ў тым, каб... ну, складанасць у тым, каб зрабіць яго такім вялікім і такім адчувальным, і каб зрабіць там вакуум, каб зрабіць усе паверхні ідэальна там чорнымі, ідэальна там вот это вот адражальнымі. Гэта пра тое, складана зрабіць гэты просты праект вельмі якасна. То бок можна прыкладна параўнаць, што вось дастаткова проста зрабіць, я не ведаю, што тут узяць, напрыклад.
просто зрабіць аловак памерам 10 сантиметраў, але вельмі не просто зрабіць аловак памерам 100, ну, типу 10 кіламетраў. І тое, тое аловак, там і там грифелі дрэва, але, ну, мы разумеем, што 10 кіламетраў аловак, ну, гэта там... Пэўна. І, ну... Ну так. І шмат грыфелю, і падтрымкі усялякія сістэмы, і ўвогуле, як гэта потом выкарыстоўваць, вось так. Ну так, так. То памеры. Памеры і тэхналогіі, новыя тэхналогіі. Сама ідэя інтэрферометраў, яна вельмі старая, і можа шмат хто з вас ва ўніверсітэтах, можа на фізфаку вы праходзілі лабы, дзе простенькі інтэрферометр ставілі, там лазер, два люстэрка, і там і глядзелі, якая гэта інтэрферацыйны малюнак. Дыфракцыю ўсе бачылі. Так, гэта вельмі простой эксперымент, гэта такія высновы оптыкі. Таму у гэтай ідэі нічога складанага няма. Складанасць менавіта ў тым, каб зрабіць яе вялікім, якасным, чыстым, каб можна было дэтэктаваць нешта асаблівае. Пытанне зноў на конт таго, павернуцца ці не, але ўжо не пра твае асабістыя пажаданні, а цалкам, як ты адчуваеш? Ты зараз на працы таксама з матэматыкай працуеш? Ці гэта больш кіраўніцтва прамысловасцю такое, менеджерства? Гэта ўсяго пакрышачку. Ўсяго пакрышачку. Я і з матэматыкай, і з дакументацыяй, і ў цэху. Ось, падаецца, што на тэлескопе, і, ну і увогуле падчас распрацоўкі тэлескопа ў твоей практыцы, ты выкарыстоўвала шмат матэматычнага апарату. І як ты лічыш, там па прашэсці, напрыклад, там 5-6 год, ці зможаш ты зноў вернуцца ў гэты матэматычны апарат? У сэнсе, ці не стамляецца, як не стамляецца, ці будзеш ты ўсё яшчэ валодаць матэматычным апаратам на тым узроўні гнуткасці, на якім ты ім валодала вось недаўна? Ці рэальна павернуцца будзе табе ў гэтую сферу? Так, мне здаецца, што гэтыя матэматычныя навыкі гэта нешта, што ўвогуле да чаго можна вяртацца. Матэматыка, калі ты ёй не як і ўвогуле іншымі нейкімі навыкамі, калі ты імі не выкарыстоўваешся, ты іх забываеш. Але ідэя ў тым, што не вучыць гэта нанава, а зразумець быстренька, хуценька і вернуцца да гэтых скілоў. І мне здаецца, што вышэйшая адукацыя, яна ўвогуле так працуе. Гэта не значыцца, што ты гэты матан вывучыў на ўсё сваё жыццё. Гэта значыцца, што калі там праз 10, праз 15 гадоў табе трэба будзе нешта успомніць, ты хуценька гэта успомніш, а не сядзеш за голову хватацца, што там было там такое. Гэта пытанне шведаеш, да чого было у навушным... Научнай супольнасці ёсць такая мулька, што, маўляў, там, калі ты не атрымаў доктара там да нейкага да 30 гадоў, то далі можаш не намагацца. Ну, ці тыпу, калі ты там доктарскую рабіў там 5 і больш гадоў, то на цябе ўжо не будуць сур'ёзна глядзець, таму што, ну, ты ўжо стараваты. Ну, тыпу, калі ты да 30 не атрымаў, то напэўна нешта ты не так рабіў. Ну, там не памятаю, 30-35. Ты з такім сутыкалася ці не? Не. Не, у Германіі гэта не так працуе. То бок мяне, ну, мой кантракт супрацоўніка, ён даваў мне магчымасць пасля кантракта абараніцца на доктарскую ступень. І калі б я б гэта зрабіла, мне было б 33-34 гады на гэты момант. І гэта нармальна. Я там таксама крыху вела лабы і нейкія курсы. Было шмат магістрантаў па 27-28 гадоў. Гэта нармальна? І гэта тое, да чаго я ўжо звярталася на пачатку. Мне здаецца, што калі адукацыя, яна вось такая усвядомленая, яна замага больш якасная. І мне здаецца, што гэта абсалютна нармальна. А калі ты ідзеш на доктара, калі табе 23, ты ідзеш таму, што гэта проста нейкая накатаная штука, а не таму, што ты сапраўды ведаеш, куды вывязываешся. І яшчэ такое пытанне наконт тваіх пачуццёў, таго, з чым ты працавала. Ну, ты працавала са штукай, якая стаіць на пярэднім краю навукі. Ты дапамагала ва ўсім гэтым. Я калі аб гэтым думаю, што не менавіта пра цябе, а ўвогуле пра людзей. Там ёсць у мяне знаёмыя, вось і ты, і іншыя знаёмыя, якія, ну, крутыя людзі, але яны твае знаёмыя, яны, ну, як то сказаць, звычайныя людзі. І гэта прыемна, гэта, ну, твае сябры,
і твае сябры ці знаёмыя стаяць на пярэднім краі навукі, а ў цябе ў дзяцінстве было ў галаве, што гэты край навукі двігаюць там, ведаеш, якім-будзь супермена, супер там Джымі Нейтроны, вось гэтыя так стэрэатыпныя гэтыя вучоныя там з тэорыі большога выбуху. І, а ты разумееш, што насамрэч гэта ўсё рухаецца звычайнымі людзьмі. І з гэтай кропкі гледжання часам бывае не тое, каб страшна, а А што калі яны такія ж як я, а я б не змог? Ты гэта меніш на ўвазе? Не. Я маю на ўвазе тое, што ну, як-то калі нават такія, як мы, людзі, трапляем у такія сферы, то а дзе ж ты унікумы, якія павінны нас ужо ў космас запусціць? Ну, як гэта патлумачыць? І некае крышачку расчаравання. Безумоўна, радасць за людзей, што яны рухаюць навуку, але ёсць некае расчараванне, ведаеш, нібыта ружовыя акуляры з цябе здымаюць, таму што навука гэта ніфіга не проста. І нема суперменаў, якія сёння возьмуць і прыдумаюць новую спецыяльную тэорыю адноснасці. І цябе навучалі на фізфаку, што былі крутыя навукоўцы, там Эйнштейны, якія-небудзь там, карацей, ўсё вылецела з галавы. Хто заўгодна? Фон Нейманы. Так, згадаў хоць кагосьці. І яны для цябе былі героямі. Так. А пасталеўшы, ты разумееш, што яны былі такімі жа, як мы. І такі, блін, мяне падманвалі. Да Эйнштейн двоечнікам быў. Крута ён прыдумаў, але гэта такія жа, як мы. І вось пра гэта асазнанне ты разумееш, што ну, на Марс мы не хутка паліцім, таму што ўсё складана. Такія ж людзі, як і мы, двігаюць навуку, яны яе двігаюць. Але не трэба тыпу спадзявацца на тое, што з'явіцца новы Эйнштейн. Гэта зусім выпадковыя такія выпадкі. У цябе такога не здаралась? Ось ты працавала на самым краю навукі. І ты разумела, што далей нікога нема. Я самая крутая. А дзе ты Эйнштейны, пра якіх нам распавядалі? Ці ты, можа, сама сябе Эйнштейнам лічыла ў гэтым плане? Як ты это адчуваеш? Мне здавалася, што ўсе навокал мяне вельмі-вельмі разумныя. Што ўсе навокал мяне, яны вось Эйнштейны. А ты ж разумееш, што хутчэй за ўсё яны таксама думалі? Можа. Але калі ў нас гэтыя былі брейнштормы, то бок такія сазвоны, дзе вось проста ўсе, хто датычыцца і нават не датычыцца тэлескопа Эйнштейна, напрыклад, у нас былі такія сазвоны вось з Лізай, амерыканцы там амаль усе амерыканцы распрацоўваюць Лізу, гэта касмічны гравітацыйны дэтэктар. Мы з імі таксама сазваніваліся, і а што калі нам? А вось як нам гэта зрабіць? Вось мы не ведаем. Давайце проста падумаем услых. І вы сядзіце 4 гадзіны і проста размаўляеце. А давайце. І напрыканцы нешта атрымліваецца. У мяне ад такіх сазвонаў мне здавалася, што навокал адні геніі. Як яны змаглі за 4 гадзіны да такога дадумацца? Гэта быў восторг. Усе 3 гады мне вельмі падабаліся людзі навокал. І мне здаецца, што ўсё нармальна з навукай. Ўсё нармальна. Так. Я зря, як гэта, панікую, карацей. Так. Але бачыш, гэта ўсё калектыўнае. Калектыўная, то бок вось усхваленне персоны, гэта, ну... Гэта нейкі баланс, а можа нават і не баланс, бо у кожнадзённай працы гэта была праца аднаго чалавека. Я ведаю, што гэта залежыць і ад універсітэта, і ад працоўнай групы, і ад там, і ад кіраўніка праекта, і ад шмат чаго гэта залежыць, але як я зразумела па свайму досведу і досведу сваіх сяброў, з кім мы пра гэта размаўлялі, гэта гісторыя ў першую чаргу пра тое, як ты сам будзеш сядзець і кавыраць вось гэтую сваю задачу, бо амаль уся камунікацыя, яна праходзіць, яна пра тое, што ты ўжо зрабіў і што ты атрымаў, і што мы з гэтым можам зрабіць. Але гэта самамотывацыйная праца. І вось мне не хапала
Я одна не могу сядзець і вось і каваць гэтыя там свае штукі. Мне трэба вось, я не ведаю, з некім з кім-небудзь паразмаўляць пра гэта ўсё. Угу. Нават калі ты там пайшоў і падумаць аб кагосьці. Так, так, нават калі ты пайшоў кавы папіць на працы ў офісе і вы паразмаўлялі пра працу, гэта там дае табе нейкія там ужо погляд нейкі з боку. Таму мне было цяжка, маральна цяжка. І але гэта мои персанальныя асаблівасці уласныя, але мне ўсё яшчэ здаецца, што гэта, што навука яна вельмі індывідуалізаваная, персаналізаваная. А так час ад часу гэтыя брэйнштормы, раз на паўгады вы збіраецеся дзе-небудзь на канферэнцыі, на сімпозіуме па праекту, вы паглядзелі адно на адное, з кім там зазванівайцеся кожны месяц. І далей паехалі працаваць адзін на адзін. Окей, дзякуй. Ты мяне упэўніла. Ты мяне парадавала гэтым адказам. Ёсць яшчэ такі стэрэатып, я калі рыхтаваўся там з некалькімі людзьмі размаўляў, спрашваў іх, а што вы думаеце пра вось пра ўмовы чалавека, які працуе над такім тэлескопам. І яны там некалькі чалавек мне сказалі, ну, гэта ж, гэта ж кіно. Ну, типу, яны будуюць самую важную штуку пасля калайдеру. Ну, яна будзе важней, чым калайдер, ось мне кажуць, натуральна, ось. Гэта як калайдер, ну, там же, ну, натуральна, ўсё, што хочаш, табе дадуць. Ну, типу, если ты туды прыйшоў... Гэта як калайдер на той момант, калі адчынялі калайдер. Ну, так. Mm-hmm. Яны кажуць, ну, ім, ну, іх усё ёсць, напэўна. Вось, хай раскажуць, як яно там працавалася. Бо людзі думаюць, што ты прыходзіш на працу, табе трэба суперкамп'ютар, пожалуйста, Амерыка табе выдае самы лепшы камп'ютар у свеце, а потым яшчэ Кітай прыязджае, яны робяць суперкластер. Табе патрэбны праграмісты, все, Telegram сканчвае сваю распрацоўку, все распрацоўшчыкі Telegram, ну, тыпу, лепшыя, ідуць к вам працаваць, табе там трэба, блін, с арбіты Марса астероід, все, табе ўжо тягнуць, таму што это самы край навукі, самы грандыёзны праект. Як гэта насамрэч адбываецца? Вось. Насамрэч гэта ўсё, канешне, больш празаічна. Ну, то бок код праграм не даюць паглядзець, у якіх выконваецца. Гэта не даюць тыя уласнікі праграмаў. І гэта хутчэй за ўсё залежыць ад іх тэхнічнага супорту, іх там іх унутраных дамоўленасцей. Бо я пісала ім у супорт гэтых софта і спрабавала, вось, распавядзіце мне, чаму у вас там яны, мы не можам, ну і ўсё. Але цалкам, ці былі ў цябе абсолютно усе умовы, якія табе былі патрэбны, якія ты жадала для того, каб выконаць так, сваю працу. Так, але з маёй задачай мне не трэба было вельмі шмат. Нешта я там не ведаю, ліцэнзія на MATLAB, яна набывалася вельмі-вельмі хутка, але там калі мне патрэбны нейкі іншы софт, там нейкі пра які не ведаюць ва ўніверсітэце, напрыклад, дагэтуль, і ну так мне патрэбна апісаць усім, чаму мне патрэбны гэты софт. Вось давайце мы папросім. Ну, набылі, ўсё нармальна, але так трэба прайсці праз нейкую там доказ, што табе гэта сапраўды трэба, што вось без гэтага ты не можаш там зрабіць свой аналіз. І, канешне, там ужо пачынаецца, бо ўніверсітэты, яны часта дзяржаўныя установы, у іх, канешне, ёсць свае пытанкі з грашыма, але ў цябе можа быць там нейкі фонд праекту, можа быць нейкі там фонд падтрымкі маладых вучоных. І ты там, а давайце мы вось туды адправім гэты запрос. Ну і гэта такі ўжо пачынаюцца бюракратычныя гульні. Бюракратычна-дыпламатычныя, але напрыканцы ўсё было. Можа быць складаней, калі вы такі ўжо эксперыментатары, вам там трэба лаба, вам там патрэбныя нейкія там інструменты, ці можа нейкія там дэталі вельмі складаныя, але гледзячы на сваіх калегаў, напрыканцы ўсё было.
Як яно адбываецца глобальна, калі мы кажам пра тэлескоп Эйнштейна цалкам, там ёсць пытанкі з грашыма, але гэта таму, што мы кажам пра вельмі грандыёзны праект, і калі ты даш нам грошы, ну, не нам, а калі ты даш, не мае краю, колькі можна даць на гэты праект. Ну, чым больш, тым лепш. Тым больш дакладней будзе працаваць, умоўна кажучы. Так, тым больш чалавеку ты можаш наняць там на даследаванні і ўсё такое, ўсё такое. Таму гэта заўсёды былі нейкія вырашэнні, дзе нам там сэканоміць, на што нам там гэта ўсё адправіць. Але гэта ж не сітуацыя, як у нашых лабараторыях ва ўніверсітэтах ці ў НІІ беларускіх, калі ў цябе там, ну, табе там часта не хапае грошай, каб проста абнавіць абсталяванне. Не, гэта не пра тое. Не пра тое. В лабах універсітэта і на працоўных месцах усё было. Угу. Таму не магу нічога сказаць. Як выглядала праца каманды? Ну, гэта грандыёзны праект, там, напэўна ж, павінен быў быць нейкі чалавек, які разумее ўсё, там каманды розныя, сінхранізацыя. У вас гэта было? Ты адчувала сябе часткай буйной каманды? Я адчувала сябе часткай, ну вось, у маім універсітэце адна я была, якая працавала ў нашай групе. Угу. То бок, моя каманда была ўся ў зуме. І гэта былі людзі з розных краінаў. То бок, мы фізічна маглі сустрэцца раз на год. Але так, мы там рэгулярна былі на сувязі. Раз на месяц у нас быў сазвон большай ступені. Ну, то бок, ўжо не... Мая група, пра якую я кажу, гэта група, якая працавала з рассеяным святлом. Угу. Але мы былі часткай вялікай групы аптычных даследаванняў. То бок, я са сваімі там, хто працуе на рассеяным святле, мы часта на сувязі, але раз на месяц мы ўсе ідзем на сазвон з оптыкамі, з усімі оптыкамі там. Оптыкі гэта частка там інструментальнай групы. І мы там раз на некалькі месяцаў ідзем з імі на сазвон. То бок структура складаная, і у сваёй групцы мы камунікавалі нармальна і шмат, але я не ведаю ўсіх працоўнікаў, ўсіх даследчыкаў тэлескопа Эйнштейна. Я амаль не ведаю нікога, хто там тэарэтычна распрацоўвае гэтыя мадэлі, там тэорыі гравітацыі і ўсякае такое. Яны ёсць, или там геадезісты, яны ёсць, але я іх не ведаю, бо мы кажам пра сотні людзей. Чыста даследчыкаў. Калі не тысяч ужо. Можа, я не ведаю, так. Добра, напэўна, хопіць пра гэты тэлескоп ужо надаеў. Колькі можна? Як вы яшчэ нас слухаеце, глядзіце? Я не разумею, канешне, я два раза паглядзеў. Распавядзі, як скончыўся, не скончыўся, як адбыўся твой пераход на тваю бягучую працу і чым ты займаешся больш дакладней? У мяне скончыўся кантракт. І ты вырашыла скончыць гэтым пакуль. Так. У навуцы Германіі ёсць такая фішка, што там нельга быць на адной навуковай ступені больш за 6 гадоў афіцыйна. Павінна зрабіць пераход. Атрымаць там ступень. А калі доктор куды далі? Ну, там на постдока потым ідзеш. А пасля постдока? А постым там нейкі асістэнт прафесара. А, всё, там ўжо больш такія лінейнікі. Ну, і там яшчэ прафесару розная куча. То бок у мяне быў такі вынік, што вось я працавала 3 гады, і ў мяне было, ілі мне далей, але на справе, ў рэальнасці, ніхто не працуе гэтае 6 гадоў. Гэта 4-5 гадоў, і ўсё. І вось у мяне быў вынік, ці заставацца яшчэ на год, ці сыходзіць кудысьці. Ну, я вырашыла другі варыянт. Бо, па-першае, я не бачыла магчымасці застацца ў гэтай нішы. Чаму? То бок працаваць з тэлескопамі, гэта заўсёды была б навука. І мне не вельмі спадабалася ў навуцы. І я не тое, што... Ну, мне не вельмі цікава атрымліваць гэтыя доктарскія ступені адна за адной проста дзеля таго, каб заставацца на гэтых праектах. То бок нешта гэта для мяне было не вельмі так
Не ведаю. Я подумала, что... А калі б, умоўна кажучы, гэта бы была група, якая працуе, навуковая група, якая працуе над оптыкай для спейс-шыпов маскаўскіх, гэта было б па-другому? Ну, умоўна кажучы... Не, гэта было б таксама. Тады... Там камерцыйны просто праект, а тут ён такі выключны даследаваць. Гэта глабальныя правілы для ўсей навукі, і мне здаецца, што я б усё роўна ў ёй не засталася. Я б тогда... Я лепей пайду ў касмічную правысловасць, угу, якая вырабляе оптыку для спадарожнікаў. Бо прамысловасць, яна ўсё роўна крышачку... Там іншая дынаміка. Окей. Okay. І куды ты выніку трапіла? Патрапіла? Я трапіла ў кампанію, якая вырабляе электроніку. Перш-наперш гэта толстаслойная кераміка. Мы друкуем электронныя слаі на керамікі. Навошта? Гэта мікрасхемы, у нас атрымліваюцца мікрасхемы, якія для складаных срэдаў, то бок для вялікіх вібрацый, для медыцынскіх прыбораў, дзе ёсць радыяцыя, для аўтамабілей. Так, а прычым тут кераміка? Бо што ёсць другое? Што ёсць другое? Ёсць, напрыклад, PCB. Гэта такія мікрасхемкі зялёненькія, яны такія гнуткія і не заўсёды гнуткія. Але ты, я ўпэўнена, ты іх бачыў, калі нешта разбіраеш нейкую электронны девайс. Там будуць зелёная мікрасхемка з кампанентамі на ёй. Гэта вельмі простая тэхналогія, але яна памрэ ад вады, ад вялікай тэмпературы, ад усяго. І ёсць нешта, ну, ёсць іншыя тэхналогіі вырабніцтва мікрасхемаў, якія больш стабільныя. Напрыклад, сауна. Сауна? Сауна. У сауне бываюць святло. Сауна, все, зразумелі. І вось гэтае святло, гэта на самом деле, на самой справе, вельмі складаная задача, бо гэта высокая вільготнасць і высокая тэмпература. І звычайная электроніка там гэта не перажыве. І вось прыходзіць кераміка. То бок гэта кусок, керамічны кусок, плоскі, на якім надрукаваны слаямі кондуктор, резістор, дыэлектрык, усё, што табе трэба. А яны таксама керамічныя, гэты элементы? Не, ты іх ужо друкуеш, чым там табе трэба, золатам, срэбрам, ці нешта. Але сама гэтая пластінка керамічная, яна будзе не гнуткая, яна будзе стабільная. Ты можаш яе разбіць, канешне, але гэта ўжо больш стабільна за PCV. І яна, напрыклад, не дэфармуецца ад тэмпературы. І вы вырабляеце такога кшталту мікрасхемы? Так, мы друкуем вось гэтыя вось мікрасхемы. Але мы іх друкуем кастамізавана, бо гэта тэхналогія зараз ужо нішавая. Гэта была адна з першых тэхналогій мікрасхемаў увогуле ў 60-х. Але зараз ёсць больш танныя тэхналогіі, і мы засталіся як нішавыя такія для складаных срэдаў. Як сауна. Космас таксама, напрыклад. Аўтамабілі. Вельмі шмат аўтамабілей, усё яшчэ выкарыстоўваюць кераміку. А там што за умовы такія? Вібрацыі. Там, напрыклад, датчыкі топліва. У бензіне там. Так. Бо гэта не ўсё перажыве твой гэты бензін. Цікава. Чым ты там дакладна займаешся? Я project engineer. То бок у мяне тэхнічны менеджмент. У мяне не мае сваёй каманды, напрыклад, але нам піша хто-небудзь і кажа, слухайце, нам патрэбныя вось такія вось там мікрасхемы. Ці можаце вы іх зрабіць? І я ўжо сіжу і думаю, ці можам мы з нашымі тэхналогіямі іх зрабіць на нашым заводзе. І калі так, я пішу план.
вось гэтае мы друкуем вось гэтымі там чарнілами, вось гэтае мы друкуем вось так-то, а потым мы засовываем гэта ў печку. То бок я выстраиваю гэты працэс вытворчасці, і на выхадзе мы атрымліваем такую мікрасхему, якую нас просяць. Як? Як гэты досвід суадносіцца з будаваннем тэлескопаў і з матэматыкай? Гэта для цябе было паглыбленне ў нешта цалкам новае, ці там ўсё ж такі ёсць інтэрканэкшны якісьці з тым, чым ты займалася раней? Гэта зусім новая для мяне сфера. Канешне, я нешта памятаю са свайго радыёфізічнай адукацыі, але яна таксама не была мэтанакіравана на вытворчасць непасрэдную. Таму мне прыйшлося шмат чаго вывучаць. І шмат чаго я ўсё яшчэ спрабую накапіць гэты досвед, і у нас лічыцца, што першыя 2 гады чалавек проста вучыцца. Я ведаю, што ў IT трэба мяняць працу кожныя 2-3 гады. У нас 2 гады гэта навучанне. Але гэта вельмі цікава. Што мне які мой досвід дапамагае мне тут, гэта, па-першае, праца з рознымі фактарамі. Напрыклад, на пелінгу, на маю першай працы, мы таксама працавалі і з праграмістамі, і з электрыкамі, і з тэсціроўшчыкамі. Трэба было гэта ўсё арганізаваць, а потом там з тэхнолагамі дамовіцца, там да іспытаў ці нешта такое. Вось гэтае зараз я раблю і тут. Я таксама камунікую. Па працэсам крышачку падобна атрымліваецца. Так, по працэсам менавіта менеджменцкім, тэхнічна менеджменцкім. Так. Сам там, я не ведаю, валоданне, веданне ўсіх гэтых чарнілаў, рынак таго, якія там бываюць гэтыя керамічныя субстраты, ніхто не чакае цябе гэтага, і гэта ўсё нармальна ўспрымаецца, калі я там нешта не ведаю і пытаю. Матэматыка. Матэматыка мне патрэбная як статыстыка на прамысловасці. То бок, калі у нас ёсць магчымасць зрабіць усё гэта рукамі, калі гэта маленькая замова, а ёсць магчымасць гэта рабіць як на заводзе, аўтаматычна. У нас ёсць станкі, якія вось гэта ўсё робяць. І потым правіраюць. І для аўтаматызацыі трэба правіраць, рабіць статыстычныя выбаркі. Табе трэба даказаць, што твае станкі могуць гэта рабіць дакладна, бо нават калі ў цябе там адна частка, там адзін элемент трапіцца дрэнны, але яго ўсталююць у машыну, нехта можа загінуць. І таму там вельмі-вельмі строгія статыстычныя ёсць стандарты. Вось як чалавек з навуковым мінулым мне далі ўсю статыстыку. Так, у нас тут быў невялічкі перапынак, і Ганна зразумела, што пра дэтэктар мы нагаварылі хлусні на пачатку. Тэлескоп, звычайны аптычны тэлескоп, гэта не дэтэктар. А што дэтэктар? Вока. Наша вока – гэта дэтэктар. Але калі разглядаць тэлескоп як частку вока… Тэлескоп – гэта аптычная сістэма, якая дапамагае твайму дэтэктару зафіксаваць нешта. Калі ты да тэлескопа падставіш… Мы кажам пра аптычны тэлескоп. Так, мы скажам пра звычайную трубу, падзорную трубу, самую простую версію. Але ж ёсць аптычныя тэлескопы, якія там з электронікай якой-небудзь. Так, гэта ўжо будзе дэтэктар. Гэта тое, што дэтэктуе само па сабе без цябе. Нешта, што ўжо зафіксуе нейкія вынікі. Тады гэта дэтэктар. Ось аптычныя тэлескопы, якія ў космасе ў нас лётаюць. Што там, як яны там называюць? Яны ўжо дэтэктар. Яны ўжо дэтэктар. Яны ўжо нам прысылаюць гатовую там… Гатовую... Хаббл, ён аптычны, напэўна. Так, ён аптычны, і гэта дэтэктар. Ну, то бок, а можна не слусілі. Ну, так. Слухай, вельмі цікава пачуць ад цябе, як праходзяць сумоўі на навукоўца.
О, як это было? расскажу. У мяне было некалькі сумоўяў, бо гэта не первая пазіцыя, на якую я спрабавала. Я нават на тэлескоп Эйнштейна трапіла не з першага раза. У меня было некалькі сумоўяў у розныя групы. І на адным мне сказалі, ну я спрабавала трапіць у групу даследчыку, якія распрацоўваюць сам інтэрферометр, саму аптычную сістэму. І мне сказалі у выніку, што ўсё добра, але яны знайшлі некага, хто больш тэарэтычна ведае ўсю гэтую штуку і оптыку саму па сабе. Але вось яны ведаюць, у Германіі ёсць месца, дзе нехта там шукае, іх калегі шукаюць чалавека для інжынернай задачы. Вось ім здаецца, што я б туды падышла. І так, я падалася туды ў Нямеччыну, і ў Нямеччыне зноў прайшла ўсе гэтыя суразмоўі і прайшла. Але так, усё гэта праходзіць, па-першае, як звычайна ты пішаш, ты адсылаеш свой CV, адсылаеш матывацыйны ліст і вельмі часта просяць спасылкі на кагосьці, на прафесароў ці на твайго кіраўніка, ну, вось, на начальніка. Яны сапраўды могуць звязацца і папрасіць нешта ім прыслаць водгук на цябе. Калі ты пра гэта праходзіш, цябе запрашаюць на паразмаўляць з прэзентацыяй. Трэба ім прэзентаваць, што ты рабіў, у якіх тэмах навуковых ты ўдзельнічаў, што ты распрацоўваў, калі ў цябе ёсць публікацыі, пра гэта трэба пагаварыць, якія менавіта метады ты выкарыстоўваў, ўсё гэта трэба ім будзе расказаць. І гэтая прэзентацыя, яе спрашывалі даволі часта. Гэта падобна на то, як мы там на сваіх радыёфізіках, на фізфаках абаранялі дыпломныя працы. Так. То бок цябе ганяюць па фізіцы, умоўна кажучы. Насамрэч, мяне толькі адзін раз ганялі па фізіцы па паведам. Незапланаванае пытанне. Былі толькі ў мяне на адным суразмове. І так гэта было вось на гэтую, на інтэрферометр. Але звычайна ім больш цікава, што ты ўмееш рабіць. І дзе, што ёсць твой досвед, і калі ты можаш пра свой досвед практычны распавесці, калі ты там у прамысловасці працаваў, ты можаш на пальцах распавесці, што вось ёсць электроніка, ёсць такія вось тыпы, я там тое-то рабіў. А калі ты будзеш расказваць пра некія там цыфры, метады і дадзеныя у навуковыя, то гэта вельмі незразумела тым людзям, якія з гэтым не працуюць. Ім трэба бачыць графікі. І тады яны пачынаюць разумець, пра што я ўвогуле рэч. Слухай, то бок гэта праз прэзентацыі. А няма такіх праблем, што табе нельга распавядаць пра тое, што ты пра тое, над чым ты працавала на папярэдніх працах? NDA, вось гэта і ўсякае такое. Ёсць, але пра гэта можна сказаць. Напрыклад, я не распавядала пра сваю першую, ну, я распавядала пра сваю першую працу, што я распрацоўвала сістэмы арыентацыі для спутнікаў, але я, ну, я не гаварыла пра метады. Я просто казала, што вось ёсць прыблізна такія дадзеныя. Ідэя была ў тым, каб гэта распрацаваць, то бок гэта там праца з малюнкам, ну, з карцінкамі, з выявамі, з карцінкамі. То бок гэта мы там потым прыблізна такія алгарытмы, потым мы там арыентацыя, мы там з асямі працуем, з навігацыяй, і гэта было такое вельмі агульнае данныя, ім не трэба было ведаць дробязі. Але калі там ужо датычылася маіх навуковых досведаў там у універсітэце, у мяне там былі нейкія публікацыі, там ужо так. Калі гэта публікацыя, гэта ўжо, пра гэта можна казаць. І ты такі, вось, яна кажа, чаму ты зрабіла тут такі вынік, а не вось такі. І ты ім пра гэта распавядаеш.
А ці маглі бывае такое, што цябе наймаюць, каб дазнацца камерцыйныя сакрэты? Я не ведаю. Я не ведаю. Ну, типа, такая, так, я там рабіла вось это для спутнікаў, но я не магу вам распавесці, не такі, бярэм, а потым на працы цябе пачынаюць. А потым ты такая не сказала, і цябе звольнілі. А, ну ці так. Ну, гэта, я думаю, што не. Як потым прымаецца вырашэнне, што яны цябе бяруць на працу? Гэта яны тебе адразу кажуць, гэта зразумела адразу пасля сумоўя? Не. Сумоўяў некалькі, і іх... Ну, кандыдатаў шмат. То бок у іх шмат суразмоўяў з такімі, як я. Яны ім патрэбны нейкі час вырашыць гэта. І мы тут кажам пра тыдні. То бок ім павінна патрэбна там 2-3. Ну, гэта не паўгады чакаць. Не. І яны потым пішуць, што ты там прайшоў, не прайшоў. Гэтыя ж сумовы праходзяць ва ўніверсітэты, я так разумею. Так. Не ў каманду прямо на інтэрферометр, а ты... Гэта у маіх выпадках гэта был... Я размаўляла з тымі людзьмі, з якімі я б ўжо непасрэдна працавала. Але яны працуюць фармальна гэта... на ўніверсітэт. Так, гэта прафесары ўніверсітэта, якія кіруюць гэтым праектам. Напрыклад, гэта там мой прафесар, які стане маім кіраўніком, і нехта, хто ўжо працуе па нейкай тэме, якая там падобная на гэтую. Ну, што то такое. То бок, ты з гэтымі людзьмі будзеш працаваць, і яны ўжо ёсць працоўнікі ўніверсітэта. Чаму яны не закрываюць гэтыя пазіцыі пра сваіх студэнтаў? Ну, гэта было б логічна. Ўніверсітэт берем толькі студэнтаў. Такое магчыма, але... гэта не вельмі чэсна. Гэта юрыдычна немагчыма. Яны абавязаны прайсці, правесці конкурс адкрыты. Я магу памыляцца, бо я не ведаю ўсіх юрыдычных моментаў, але наколькі я разумею гэта так. Напрыклад, вось я не ведаю, што адкрываецца пазіцыя там навуковага супрацоўніка ці аспіранта на вось такую тэму. Яны могуць пра гэта сказаць сваім студэнтам, які ў іх ўжо ёсць, але яны абавязаны пра гэта недзе апублікаваць і разгледзець усіх. То бок фармальна ты праца усталёўваешся ва ўніверсітэт. Так. Ці гэта нясе за сабой нейкія дадатковыя абавязкі, акрамя працы на непасрэдна інтэрферометры? То бок ты як фармальны супрацоўнік, навуковы супрацоўнік, так гэта так завецца, так, напэўна. Так. Ты ж ты павінна яшчэ там лекцыі нейкія чытаць, таму што ты ва ўніверсітэце працуеш, штосьці такое. Я была павінна. Гэта яшчэ залежыць ад фінансавання. То бок ты можна працаваць ва ўніверсітэце навуковым супрацоўнікам, але твоё ўсё фінансаванне, увесь твой заробак, ён ідзе ад, напрыклад, грошай праекта. А не з бюджэту самого ўніверсітэту. Тады чаму ты павінна лекцыі чытаць, калі... Тады не, але я была, але я была афіцыйна працавала як на ўніверсітэт, і маё фінансаванне, яно было збольшага ад ўніверсітэта самого. Ужо потым мне там далі грошы з праекту. І так, калі працуеш на ўніверсітэце, заробак табе, зарплату табе плоціць сам ўніверсітэт, трэба на яго працаваць. Як табе досвід лекцыі чытаць еўрапейскім студэнтам? Цікава. Гэта быў не мой першы досвід увогуле чытання лекцыі ці неш, нейкі такі... Ты на Рафікі таксама чытала? На Рафікі не, але я крыху дапамагала студэнтам з алімпіадамі па астраноміі. А потым гэта потым былі такія школа архітэктурнага мышлення. Нормально. У Мінску там яны таксама папрасілі ім пачытаць лекцыі па астраноміі, потым на нейкія фестывалі прыглашалі таксама з лекцыямі. То бок у мяне быў маленькі досвід нейкай такой папулярызацыі. Але гэта не акадэмія. Гэта была не акадэмія, па большасці сваёй, так, з алімпіядамі там было больш акадэмія, але гэта школьны ўзровень і гэта не сур'ёзна. Тут, канешне, было ўсё інакш, тут усё было сур'ёзна. У мяне было два курсы, якія я вела. Адзін з іх быў для бакалаўраў, другі для магістрантаў. І то бок магістранты, гэта ўжо
гэта ўжо ўсё сур'ёзна. І яны нямецкія магістранты. Я ўсё хвалявалася, што яны вельмі сур'ёзныя. Так, вельмі цікава. І так мне спадабалася. Гэта не тое, чым бы я займалася рэгулярна, але вось час ад часу, ну, то бок разу на паўгады у мяне быў месяц, калі я... Месяц гэта типу кожны дзень? Так. А што, пра што ты ім распавядала? У мяне быў адзін курс, гэта гэта астраномія, то бок лабы па астраноміі, мы хадзілі у поле з тэлескопам ноччу. Клас. І так, і там рабілі праект. У мяне была свая маленькая група, і ў іх там быў праект у залежнасці, што яны там сабе выберуць, там тое падлічыць ці тое падлічыць. І вось яны робяць вымярэнні з тэлескопам, а я ім проста стаю побач і дапамагаю, калі што. Увогуле вельмі, вельмі самастойныя студэнты, вельмі самастойна яны ўсё робяць, і яны самі павінны вырашыць, што яны робяць на сваіх лабах. Ну, тут трэба сказаць, што яны яшчэ хутчэй за ўсё шмат больш дарослыя, чым беларускія студэнты. Так. Але гэта яшчэ і сістэма адукацыі ў Нямеччыне, у нашым універсітэце. То бок, мы давалі ім адзнакі, мы ставілі ім адзнакі за ініцыятыўнасць і за тое, як яны спрабавалі, што яны рабілі самі. То бок, калі я не магла ім расказваць, што яны павінны рабіць. Гэта была іх самастойная праца. Ты не магла, ці табе была забаронена? Ну, гэта не было, мне ніхто не сказаў прама, што мне было, ну што, што нельга гэта рабіць, але я паглядзела, як гэта робяць местныя выкладчыкі, так. Дзякую. І я на іх раўнялася. Першы мой курс, ён быў, я не выкладала яго адна, а мы выкладалі яго там парай, і некалькі першых лабаў я глядзела, што робіць мой калега. І так, там такія справы, што ніхто нічого не кажа, што трэба. Калі студэнты просяць дапамагчы, я магу ім дапамагчы, але гэта значыць, што яны ўжо самі паспрабавалі. І потым у сваім... Калі яны будуць пісаць свае вынікі, апісваць, яны павінны апісаць, што яны паспрабавалі, і ў іх не атрымалася. І пэўна, не атрымалася таму, што та-та-та-та-та, і потым ім дапамаглі. То бок, яны ўжо спрабуюць разумець, чаму іх нешта атрымалася, чаму не, і што трэба зрабіць. А гэта мы кажам пра студэнтаў, абітурыентаў. І студэнты, і магістранты. Так. Магістрантам таксама астраномію чытала? Магістранты былі у магістратуры была астраномія, а у бакалаўру у бакалаўраў была не астраномія, у бакалаўраў была у мяне была лаба па інтэрферметрыі. Нормально. Ну, таму што я працую з тэлескопам гравітацыйных хваляў, а гэта вялікі інтэрферометр, мы будавалі інтэрферометр. Абсталяванне для твайго курсу ты сама падрыхтоўвала, ці там ужо было нешта ў лабараторыі, цябе паставілі, ну, табе далі ў карыстанне гэта для лабы? Ну, мне далі, але як, напрыклад, вось гэта лаба з інтэрферометрам, што можна зрабіць з інтэрферометрам, гэта зрабіць галаграмы. То бок студэнты самі рабілі вось гэтыя галаграмы, потым іх праяўлялі. Мне трэба было там глядзець, што хапае ўсіх гэтых хімікатаў. Ну, ты сама сказала пра галаграмы, цяпер тлумач, таму што людзі, калі кажаш пра галаграмы, яны звычайна думаюць пра 3D-відарысы ў шкле. Так. Ці пра гэты камунікатары з зорных хвоін. Так. Вось тое, што ў шкле, вось вы бачыце, тое 3D на 2D паверхні, вось гэта тое, што мы рабілі. І зрабіць такую галаграму можна з дапамогай інтэрферометра, пра якую мы казалі загадзя. Бо проста пабудаваць маленькі інтэрферометр у лабе, гэта вельмі проста. І для
студэнтаў, фізікаў гэта недастатковы ўзровень лапы. Таму мы вырашылі, што вось што можна з гэтым рабіць, давайце яны з дапамогай інтэрферометра зробяць сабе галаграмы. Студэнты самі маглі прынесці што-небудзь, якую-небудзь фігурку, якая ім падабаецца, выстраівалі гэту аптычную схему, рабілі гэту галаграму на фотаплёнцы, потым праяўлялі і глядзелі. Ці можна на фотаплёнцы убачыць гэтую галаграму 3D? Ці не? І калі не, чаму не? Лаба складаная. Калі ты ніколі раней не рабіў галаграмы, гэта даволі непроста, вельмі цікава, але непроста. І мы не чакалі, што ўсе студэнты гэта зробяць, але было ідэя была такая, каб мы ведалі, як яны могуць думаць. І ў нас гэтая наша шкала адзнакаў, яна была менавіта пра тое, ці студэнты паспрабавалі падумаць, чаму ў іх не атрымалася, ці не. То бок, гэтыя лабы і нашы адзнакі, яны былі менавіта пра тое, як яны ацэньваюць свае вынікі. Яшчэ ў мяне ёсць пытанечка адно. Напэўна, яно будзе не, як то, не ёмкае. Таму, калі не хочаш адказаць, не адказвай, але ўсё ж такі на шмат студэнтаў, я спадзяюся, шмат студэнтаў з Беларусі на смотрю глядзіць. Якія заробкі навукоўцаў у Еўропе? Вілкі. То бок, ці можна на навуковую заробак у Еўропе жыць, дымаць пакой, харчавацца і там, каб яшчэ засталося на нейкія забавы? Можна. Ці можна было гэта рабіць у Беларусі? Я не працавала навукоўцам у Беларусі, але наколькі я ведаю па сваім сябрам, хто быў, гэта шмат складаней. Все. Все, што хацелі, то і пачулі. Давай рушыцца к апошнім пытанням. Яны не датычацца нашай тэмы, але яны ў мне звычайна заўсёды ёсць. Па-першае, як ты прыйшла да беларускасці і ў прыватнасці да беларускай мовы? Таму што я памятаю, што ты яшчэ ва ўніверсітэце часам размаўляла па-беларуску. Як у цябе гэта адбывалася? Было складана. Ва ўніверсітэце таксама. У мяне заўсёды былі нейкія думкі пра тое, што я хачу перайсці на беларускую мову як на маю асноўную мову. І у мяне было некалькі справаў, і гэтага не атрымалася. Бо вялікая частка майго асяроддзя яна рускамоўная, я і у тым ліку мая сям'я, я ўсё роўна карысталася двума. Але ў вас у універсітэце быў преподаватель, выкладчык па матану. Так. Адзіны, напэўна, курс па матану на беларускай мове ў гулікі існаваў. Гэта было... Я так зайздрасціў. Так. А ведаеш, чаму зайздрасціў? Таму што я ж беларускай мове на школе навучаўся. Хаця размаўляў па-расейску, і калі я першыя паўгады на фізфаку, я ўвогуле не разумеў, што на матане кажуць. У мяне было наадварот. У мяне было наадварот, я не мог, і мне вельмі падабалася ідэя таго, што мы вывучаем нешта па-беларуску, але я не разумела гэтых тэрмінаў, і мне трэба было... Мы разумеем адзін аднаго. Але, неяк так сталася, што ў мяне заўсёды былі нейкія сябры, з якімі я магла паразмаўляць па-беларуску. І таму для мяне гэта было даволі просто розныя часткі маёга жыцця, дзе я размаўляю па-беларуску, дзе па-руску. То бок просто захацелася, адчула неабходнасць. Мне здаецца, што гэта для мяне была заўсёды нейкая частка жыцця нармальная, бо ў мяне там прабабуля, якую я застала даволі доўга жывой, яна размаўляла, канешне, ўжо на трасянцы, але гэта была трасянка, якая яшчэ вельмі набліжаная да беларускай мовы. І я ў гэтым расла. Я з дзяцінства чула беларускую мову, а мае бацькі размаўляюць па-руску. То бок, я заўсёды чула дзве мовы, і для мяне гэта былі дзве мовы з дзяцінства, якія навокал. І рабіць гэты выбар, потым пераходзіць на адну рускую, гэта было крыху, дзіўна. Мне заўсёды было нармальна заставіць дзве мовы ў сваім жыцці, гэта было заўсёды вельмі нармальна. Я спрабавала перайсці на беларускую, але гэта быў ужо мой культурны выбар, так бы мовіць.
Але ну неяк было складана, і я не магу сказаць, што гэта была нейкая вялікая мэта. Бо мне здаецца, што гэта клёва, што можна выбіраць, на якой мове размаўляць. Таму вось размаўляла. Але потым пераезд... У Нямеччыне не было з кім размаўляць мне. Я не знайшла беларусаў у сваім горадзе, таму гэта зараз нейкія больш інтэрнэт-пляцоўкі, кніжкі, канешне, музыка, але гэта не жывая гутарка была. І зараз ужо, зноў, калі я пераехала ў новую краіну, тут я ўжо знаходжу беларускамоўных людзей. І гэта я вельмі спадзяюся, што гэта будзе зноў жа такая вялікая частка мой жыцця. Так, у сям'і ты зараз размаўляеш на ангельска-галандскай, так разумею? Так. Давай так, прадставім, што мы ў будучыні, ў светлай будучыні, не, яшчэ не на такой светлай, што мы ўжо ўсе ў Беларусь павернуліся, але ў той, дзе ў нас ўжо ёсць дзеці. Так. Ці думала ты аб тым, ці будзеш ты даваць беларускую мову дзецям? Ну, калі ў мяне будуць дзеці, пэўна, яны будуць з маім партнёрам, з якім я зараз. І так, ён фламандзец, то бок яго родная мова – гэта фламандская мова, гэта дыялект нідэрландскай мовы. Нідэрландская, сказаў Галандыя. Гэта нормальна. У дачыненні да мовы можна казаць і галандская, і нідэрландская, бо нідэрландская афіцыйная мова – гэта калька менавіта галандскай, амстэрдамскай, нідэрландскай мовы. Складана ўсё. Хвілінка душнасці. Ўсё нормальна. Я да таго, што вось мы, калі пра гэта размаўлялі, ён мультилінгвіст. Тычны, бо у яго ёсць свой дыялект, ён ведае таксама нідэрландскую мову, ангельскую, французскую, вось гэта і ўсё. Тут ёсць я, якая з беларускай, рускай, ангельскай, вот это вот всё. І у нас ўжо ёсць дамова, што калі ў нас калі-небудзь будуць дзеці, то з майго боку гэта будзе беларуская мова, мова з яго боку гэта будзе фламандская мова. І трэцяя, якая будзе ў краіне, дзе вы будзеце жыць. Ну, так, бо і хай гэта будзе ўжо залежыць ад таго соцыума, дзе мы будзем жыць. Ён таксама, яму здаецца, што калі там дзеці пойдуць у французскамоўную школу, то там яшчэ будзе там чацвёртая мова ці нешта такое, і нармальна. Я ўжо не буду планаваць такіх штукаў, але мне б хацелася перайсці з дзіцём на беларускую мову, бо рускую мову заўсёды можна будзе вывучыць, носьбітаў шмат і матэрыялу шмат, а беларускую магу перадаць я. Ну, гэта так, будзе лепшы так. Досвід. Хто для цябе такі сучасны беларус? Як бы ты патлумачыла, не ведаю, калегі і на працы, які бы запытаў цябе пра беларусаў? Хто такія беларусы? Я не ведаю, як можна ўвогуле кратка расказаць пра нейкую нацыю. Ну, то бок, я заўсёды папраўляю ўсіх, хто там кажа, што я з Расіі, напрыклад. Ну, калі гэта нейкая аўтаматычна, ну, ведаеш там. То бок, беларус не расеец. Не нехта яшчэ. Для мяне важна сказаць, што Беларусь гэта асобная краіна, што калі мне кажуць, што там твая родная мова гэта руская, я кажу, у мяне дзве родныя мовы. Я заўсёды гэта кажу. Я гэта энергетычны вампір, ведаеш, быў такі серіал пра вампіраў, што мы рабілі ў цемры. Так, вось я заўсёды папраўлю, што Беларусь і што дзве мовы. І вось, і я заўсёды папраўляю, бо гэта нармальна, калі людзі не ведаюць, што адбываецца недзе там на другім канцы свету. Але гэта таксама нармальна ведаць, што ёсць такая краіна. І калі я не папраўлю, ніхто не паправіць. Таму вось. Але хто такі сучасны беларус? Ой, беларусы вельмі клёвыя. Я так люблю беларусаў насамрэч. Мне здаецца, што вельмі шмат падтрымкі ад беларусаў. Беларус, беларусу, беларус. І я ў гэта вельмі веру. Я ведаю ўсе гэтыя стэрэатыпы і пра тое, што там гэты бульбасрач і вот это вот усё. Усё гэта існуе. Але культурна сацыяльны вось гэта асяроддзе, яно шмат чаго фарміруе і можна
лібералізаваць любой соцыум з часам, там, так, калі чалавеку даць там новыя магчымасці, новую працу, там, гэта з часам зменіцца, талерантнасць з'явіцца, гэта ўсё з часам гэта змяняецца. Але нейкая дабрыня і нейкая падтрымка адзін аднаго, гэта ўжо ёсць. І гэта тое, чаму вельмі складана навучыцца. І мне яшчэ здаецца, што ў нас ёсць нейкая пяшчота да сваіх традыцый. Менавіта пяшчота. Не заўсёды гонар, але нейкая вось, мне здаецца, што для я з кім размаўляю, нейкія нашы там традыцыі, нават мова, гэта заўсёды нейкая бабушкіна. Гэта вось нейкае такое пра дом, пра тое, як мы ў вёску ездзілі. І мне здаецца, што вось такія светлыя пачуцці да свайго, гэта вельмі клёва. І апошняе. Абяры улюбёнае слова па-беларуску, чаму яно? Анягош. Анягош? Так. Чаму? Гэта тое, што мая бабуля заўсёды кажа. Анягош. І мне здаецца, што яно вельмі клёвае. Яго не шмат дзе сустрэнеш, але яно вельмі ёмкае. Так, а зараз для тупенькага Лёшы, у якім сэнсе яно выкарыстоўваецца? Канешне. А, анягош? Угу. Вау, цяпер круто. Дзякуй табе за новае слова. Всё, на гэтым всё. Ганна Марозова з намі была. Навукоўца, тэхнолог і афігенная дзяўчына ўжо з Бельгіі атрымліваецца. Так. Але усім сэрцам беларуска. Так. Дякую табе. Анягош.